Раз, два, тры, вітаю ўсіх. І ў сённяшнім вечары мы паспрабуем прайсці Firewatch ад пачатку да канца. І, ў прынцыпе, паглядзім, што там з гэтым удасца. Так, на пачатку я хачу паглядзець, ці ўсё добра ідзе. Пакуль падаецца добра. Так. Стрым ёсць, гук ёсць. Бітрейт нейкім чынам таксама ёсць. Таму можна перайсці адразу ў гульню. Я б не сказаў, што будзе я буду ўсё перакладаць. Вось. А па-першае, я гуляць маю па-ангельску. Але ў пэўныя моманты я буду старацца. І так, даўным-даўно я сам глядзеў, як нехта гуляў Firewatch, мне падаецца яшчэ на самым пачатку гэтая гульні, калі яна толькі выйшла. Але я глядзеў на фоне і, у прынцыпе, амаль нічога ўжо не памятаю, апроч таго, што тут будзе што мы будзем праз рацыю размаўляць жанчынай, которую клічуць Дэлайла. І так, 1975 год. І я бачу Джулію, Юльку. Яна прыблізна такога самага узросту, як і я. Познія 20-е. Смяецца разам з добра адзетымі прафесарамі і студэнтамі, которые ўжо атрымалі бакалаўрыят з нейкага недалёкага універсітэт Балдеру. Напэўна, цэнтральны ці нешта такое, Central University. Я Генры, і я сяджу і п'ю за сваімі сябрамі. Што ж, падыходжу да Юлькі. Я п'яны. І што ж я ў яе запытваюся? So, what's your, major? Чаго ж яна навчаецца, запытаемся. О, Боже. Я вымаўляю слова major, і гэта гучыць як course. Гэта, падаецца, піва такое ёсць. І я сарамліва ухмыляюся. Эвалюцыйная біялогія, кажа яна. І я прафесарка. Уау, адказваю я. Альбо супер. А чаго навчаешся ты? Яна запытваецца. І удыхвае паветра. Таксікалогія, жартую я. А, не, гэта яна кажа, напэўна, таксікалогія. Гэта апёк? Я запытваюся. Яна адказвае, што дакладна. Расхваляваная, што яна параніла мае пачуцці, яна запытваецца, ці хачу я разам з'есці чызбургер. Праз тыдзень і я хлопец Джуліі. Антуражна. Так. На жаль, скакаць не можна. Можна набліжаць. І спрынтаваць, падаецца, таксама не можна. Так. Мы спаткаемся ўжо больш за год. Яна вельмі нібыта злуе, але чамусь гэта добра. Нібыта яна вельмі раздражняе мяне, але гэта добра.
прыемнае раздражненне. Мы з'язджаемся і разам жывём у кватэры блізка універсітэту з выглядам з відам на горы. Мы абодва п'ём нашыя півы пры стале. Я п'ю піва, у прынцыпе, дзе-кольвек. Жыццё цудоўнае. Юля хоча сабаку. Ёсць паскудны малы бігл, хто б гэта не быў. І Джуліі ён вельмі падабаецца. Яна хоча вадзіць яго з сабой на заняткі. Але тут таксама ёсць і нямецкі шэфард з разумнымі вачыма, хоць крыху і страшны. Але нічога тады іншага, нічога дрэннага не можа здарыцца з Юляй, пакуль яна будзе з ім шпацыраваць. Гэты сабака той яшчэ гарэза. Ну, вядома, што шэфарда трэба браць. Майгама. І называць яго Майгамом. Майгам суперскі сабака. Ён любіць гарызаваць з табой у парку, зі мной у парку і далучацца да Юлі на ейных гэтых ранішніх прабежках. Нягледзячы на тое, што ён занадта вялікі, каб браць яго з сабою на заняткі, Юля ўсё адно яго любіць. Майгам гэта сябар, дзіцё і свойская жывёліна, ўсё злучанае разам. 1974. Мы размаўляем пры стале. Гэта лета, палова на 10-ю. І цяплыня ўсё яшчэ грэе так, нібыта гэта пустэльня. Што ты думаеш пра дзяцей, запытваецца яна. Дзяцей? Ну, яны не вельмі разумныя і добрыя ўвогуле. Я кажу, каб мы з табою займелі дзяцей, пару маленькіх дурняў. Гэта было б насамрэч цудоўна, вельмі добра. У гэтым варыянце нам, напэўна, трэба было б пабрацца шлюбам. Ох, і я толькі за, адказваю я. Тыя дзеці, напэўна, будуць запсаваныя намі. І гэта, напэўна, да лепшага, што іхныя бацькі хічт. Я кажу, што яна абсалютна мае рацыю. Якая мяккая графіка. Так. 2 відэльцы. Калі я правильно памятаю, пішется відэлец. Альбо 2 сосны. Тут 2 варыянты. Окей. Заходим у лес. І гэта вечар чацвярга. І Юля ўжо 4 гадзіны як спазняецца. Яна не адказвае на тэлефон. І я хвалююся і злуюся з кожнай хвіліны ўсё больш і больш. Яна заходзіць пасля таго, як я ўжо пайшоў спаць. Не тое, каб яна п'яная, але яна дакладна весела правадзіла час. І мы сварымся, калі яна кладзецца спаць, кладзецца пад коўдру.
Я злуюся ці ігнарую. Ну, напэўна, злуюся. Гэта падаецца лепей за ігнараванне. Я называю яе inconsiderate asshole. Кошмар. Кошмар. Яна мне кажа, каб я fuck myself. І не быў такім дзіцяці. Я называю яе гэтую сама сябе эгоісткую. Называю эгоісткаю. Яна адчуваю, што я сказаў гэтае не проста так, што я меў разуменне таго, што я кажу, і гэта раніць ейныя пачуцці. 81 год. Юля ўсё яшчэ любіць маляваць. Яна малюе расліны, ці рысуе расліны з сваіх даследаванняў. Яна рысуе і ўсе месцы, куды мы ездзілі. Яна рысуе мяне. You pose and flex like He-Man. Альбо You frolic like a Victoria's Secret model. Ну, гэта відавочна. Я грызую як Victoria's Secret model. Надзвычайна. О. Некая сосна ляжыць. І яшчэ адна сосна ляжыць. Spacebar to climb over obstructions. Ой-ой-ой. Страшна, напэўна, медвядзя ў такім месцы сустрэць. 82 год. Гэта лета, і вы з Юляй насалоджваецеся шпацыраваннем з Майгамам уночы. У месце адбываецца фэст, і на яго збіраюцца людзі з розных месцаў. Адзін з іх спрабуе напасці на нас з ножом. Майгам уцякае. Му. Fuck. Duck. Юля енчыць. Яна дранцвее, і ёй нават складана размаўляць праз тое, што яна ў стрэсе. Пра свае перажыванні. Я ўстаю перад нападнікам і спрабую яго застрашыць. Я вяду руку да свае кішэні, нібыта я маю там пісталет, каб напужаць нападніка смерцю. І гэта ўдаецца, прычым напужаць усіх траіх з нас. Нападнік уцякае. Юля просіць, каб мы хадзілі іншую дарогу ад гэтага дня. Я згаджаюся, я таксама не хачу хадзіць гэтым шляхам. Ад гэтага часу мы ходзім пры рацэ. 84 год. Пляны на дзяцей адкладаюцца працаю. Юлі запрапанавалі працу ў Ейле. Ейл гэта гэта універсітэт у Каннектыкуце. 2000 міляў адсюль. Гэта цудоўная праца, звязаная з нейкімі факультэцкімі кіраваннем факультэтамі, наколькі я разумею, альбо катедрамі. І яна хоча пераехаць. Але я зусім не хачу. Пераканаць яе не браць працы, згадзіцца, калі яна будзе ездзіць туды назад. Ну, гэта лепей. Я прашу яе, каб яна ездзіла
да Каннектыкуту і да Болдеру. Я не хачу пераязджаць у Каннектыкут, і яна кажа, што гэта будзе складана, але яна пастараецца, калі я не пераеду. Я кажу ёй, што не трэба прапускаць магчымасць працы, калі яна яе насамрэч хоча. Яна згаджаецца і прылятае назад у Болдер 3 разы на семестр, на кожны семестр. Джулію адправілі дамоў з Гейлу на аплочаны адпачынак пасля пэўнага эпізоду. Яна зрывалася на калегу за тое, што ён ці яна узялі ейныя кніжкі, патрэбныя ёй для ейных даследаванняў. Яна не памятае, што яна радасна пазычыла іх калегу 2 тыдні перад гэтым. Я знаходжу яе у плачы на кручонай лесвіцы. Так, я кажу, што магчыма трэба паразмаўляць пра гэтае з кімсь, альбо зрабіць макарону і папіць віно. Ну ясна, лепей паразмаўляць з доктарам, цудоўна. Пасля сустрэчы з некалькімі дактарамі і пасля праходжання шмат тэстаў, дактары заклапочаныя, што Юля, магчыма, пакутуе на раннюю форму дэмэнцыі. Ёй усяго 41. Мы абое абіраем пакуль хаваць гэты ў сакрэце. Так, зараз я хочу зрабіць трошку цішэй. О, супер, а то просто била у уши музыка. Так, я не могу ходить. Журнал. Дённик некий. О, боже мой, ой-ой-ой. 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 Мэйгам стале і ягоная срэбная шорстка на ягонай і адрошвае сівую шорстку срэбную на сваёй спіне. І щось там запавольваецца ўночы. Я і Юля шпацыруем разам з ім да бару, каб пабачыцца за старымі сябрамі. І гэтае і такое пачуццё, нібыта нічога не змянілася. Юля вяртаецца назад на універсітэт. Хвароба Юліна хвароба становіцца горшаю. Яна не памятае рэчаў, которые былі ў клясе падчас заняткаў. Ейныя даследаванні ў калатнечы, і яна нават едзе на сваёй машыне, праязджае да наступнага гораду без пэўных на тое прычынаў. І назад яе вяртае паліцыя. Яна спустошаная.
Яе адпраўляюць дамоў на сталы медычны адпачынак. Некаторымі днямі Юля называе мяне дурнем, ёлупам, а нашых ненароджаных дзяцей малымі дурнікамі. Іншымі днямі яна паводзіць сябе як незнаёмка. Яна кладзе мяне ў ложак, каб пакахацца, але пасля 5 хвілінаў яна ўпадае ў паніку, думаючы, што ейны бацька ў дзверах. Я расказваю ейнай сям'і пра дэмэнцыю. Яны ў роспачы і пачынаюць думаць, як часцей наведваць Юлю з Аўстраліі, дзе яны жывуць. Праз пэўны час мае сябры прыносяць нейкія маленькія сюрпрызы, каб зрабіць ейны дзень прыемнейшым. Але ёй становіцца ўсё горш. Я страчваю усе свае дні, клапоцячыся пра Юлю дома. І я лічу секунды паміж 2-тыдневымі візітамі Даніэля, медычнага брата. Ён прапануе, каб Юля пажыла дзе-небудзь у іншым месцы. Там, дзе пра яе маглі б клапаціцца 24 гадзіны. У новым доме. Гэтая думка застаецца зі мною на пару месяцаў. І пасля чаго я абіраю перавесці яе у такі дом, дзе пра яе маглі клапаціцца ўвесь дзень. Ужо ноч прайшла. Ого. Прыгожа. Сумна з Юляй. О, божа! Лось! Альбо олень. Олень. Сям'я Юлі згаджаецца з маім выбарам. І я знаходжу направду добрае месца ў Боўдары, каб перавесці яе туды. І наведваю яе кожны дзень. Пасля кожны другі дзень. Часам я выходжу да бару з маімі старымі сябрамі. І гэта не так, як раней. Я адчуваю, што нібыта кожная жонка кажа свайму мужу: калі б ты калі-небудзь адправіў мяне ў дом такі, як гэта зрабіў Генры, я б адрэзала табе твае ядры. Кашмар. Я павольна перастаю бачыцца за сваімі сябрамі старымі. Зузанна, сястра Юлі, пераязджае ў Боўдар, каб быць бліжэй да яе, і наведвае сваю сястру кожны дзень. Я таксама часам выходжу з ёю да Юлі. Зузанна купляе мне купіла мне старую друкавальную машынку і паспрабавала пераканаць, каб я яе выкарыстоўваў, калі я не буду хадзіць да тэрапеўта.
Я не буду. Мне заўсёды падабалася Зузанна. Месяцамі пазней Майган памірае. Юля не памятае яго, нават калі я ёй расказваю. Часам ёй патрэбная хвіліна, каб засяродзіцца на мне. У задніх сценках свайго розуму я веру, што гэта праз тое, што я бачу яе ўсё радзей і радзей. І гэтае вымушае яе патроху мяне забываць, я думаю. Набліжаецца лета, і я бачу рэклямку у паперы пра працу, на которую я згаджаюся. Enter the lookout tower. Нехта прабег. Там, напэўна, сігналізацыя. Прыемны лес. Аблокі. Ого, які месяц. Що це було? Thoroughfare Lookout. Нагляд Thoroughfare. Зорки. О. Увамкнуть энергию. Так. Гэта, напэўна, Дэлайла, про которую я рассказывал на початку. Yes. Вежа две сосны, прошу отказать. Вітаю. Як выбраць? Вітаю. Хто гэта? Гэта Генрі, так? Так. Я Дэлайла. Так, гэта той, што сказаў там нейкі хлопец на тэлефоне. Як што там з табою? У сэнсе, людзі не ідуць на гэтую працу, калі з імі няма нічога дрэннага. Щось там было. Слухай, я 2 тыдні ішоў пешу. Я насамрэч не вельмі хачу размаўляць, хачу паспаць. Што там? Паразмаўляць за мною, але я хачу паспаць. Так, і у нас ёсць час, каб ёй адказаць. Ты забіла, і мы спробуем зразумець, чаму яна тут. Nobody back home can stand you. Напэўна, ты тут, таму што ніхто не хоча, ніхто не можа вытрымаць сябе дома. Ой-ой. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods. Good night. Welcome to the job. Критика ще не сказала, що я поспробую зрозуміти, чому я тут, і сказала, що мене звольнили. І що нас звольнили, і ми приїхали сюди, щоб написати свою новелу. Slept like a rock. Anyway, there's still a few hours of daylight to get some work in. I can see you at your desk, so call me when you're ready. Так, а теперь я хотел бы зробить трошку гучней гук. Answer radio call. Radio charger. Зараз хвилиночку radio charger. Дай мне пару секундочек. Так, а ось так.
Здається, так лепі стало. Sorry, guess I slept in. Hey, sorry, guess I slept in. You got a relaxing, what, 14 hours of sleep? Whew. Yeah. Ага. Jesus, I guess it's what, 6? 6:45. «6:45». Так это Don't ж worry about ввогуле it. That який hike дзень? puts everyone out of commission for a day Ці or two. гэта But now that 6:45 you're up, p.m. let me quickly get you acquainted with the job. There's a thing in the middle of your room with a round map on it. Do you see it? Ось гэта анімацыя. А як выкінуць? Можна It's right in the пакруціць. middle of your room. Ой-ой-ой, що я сказала? На мапу поглядзець, так? Okay, yeah, I see it. This is the Osborne Firefinder, invented in 1914 by W.B. Osborne? You use this to spot, you guessed it, What the fuck? What is it? Nothing. You use this to... Oh, fuck me! Good God, language, lady. Out your west-facing window. Are you seeing what I've seen? Зараз. Почекайте. Are those Делайла, fucking почекай. fireworks? Я наливаю гарбату. Делайла. Please. Wait. I need you to confirm. Do you see them? Почекай, почекай. Так, левое, я сказала, ці заходнее. Чому я подумал левое? В окно. Откуда я ведаю? Я не бачу нічого. Seriously, are you seeing this? And to use compass. О. І нам потрібний west. Henry? Як компасом користатися? А, ось так. Так я нічого не бачу. Як вийти? Ясно, ніяк. Що тут? А, і правда. Були фаєрворки. Whoa, that's not legal, right? No. You need to get down there right now and stop them. Fire danger is through the fucking roof. Is that really my job? Your job is whatever I say it is. Look, the closest ranger is like 2 days away. Go down there and set them straight. Окей, йду. Like, kick the shit out of them? Ні. Can I write them a ticket? I'm not really into Do you think you can handle discipline. Do I write him a ticket? Easy there, Dirty Harry. Well, Get going. You'll probably need a rope to get down the shale between you and the lake, if I remember right. There should be Okay. one in the supply box on the way. The code is 1234. It's actually that for all of them. Окей. Convenient. convenient. That's one word for it. M to read map. Що? А як зрозуміти? А ось я. І яны былі на захадзе. Що, мені просто треба йти на захад? Ось туди? Так це ж не захад. Стойте. Коли я пройдуся сюди. А, ні, це захад. Find rope in NFS cache box. Ой, а де она сказала яны лежать? Може лепей подняться перед тем, як ісці? Там туалет есть. Так, 1, 2, 3, 4. Cash box. Supplies, water jug, dish soap. І що? Окей. Окей. Toolbox. Glass cleaner. Можна і використати? Не можна. All Scottish oil soap. Singular mind. Thermos. Що тут посвітилося і зникло? Ясно, гэта не тут, значить. Photo with Julia.
дык гэта яна... Гэта я ў дзённіку быў нарысаваны. Цікава. Окей. Значыць, трэба пайсці на... На фаерверкі трэба ісці. Туды. Все правильно. Идем просто дорожкою. Те нам не подсветили. Find drop in NFS cashbox. А, вось яно. Усё, треба просто ісці дорожкою. Боже мой. Идем дорожкою. Я амаль адчуваю пах гэтага лесу. Толькі я не вельмі разумею, выглядае нібыта... Ну што мне, я абыду. Выглядае нібыта гэта вечар, але гэта лета, і нам сказалі, што цяпер гэта без 15:07. Неяк дзіўна для лета, каб а без 15:07 было так цёмна. Так, I found... А шо? I found the supply box. So are we very lot of these out in the woods? What's the code again? А шо? Да нічого. Просто... 1, 2, 3, 4. Бум! Ёсць мапа. Amazing view. To 2 Fork Lookout. To Jonesy Lake. Там яшчэ нейкі тэкст. І нейкая штука. Ron. Hey man. Guy couldn't take it, so I locked up his lookout and put some stuff in the box. Found one of those bars you liked. Hiking into the park, but let's get fucked when I'm back. Dave. Що за ноунейми? Можна сказати про її. I found a note between a couple guys. Hey, I found a note to a guy named Ron from some guy Dave. That's probably Dave Gaskell. He's completely nuts. Is that right? Harmless, but yeah, one of those, you know, fall off the grid and eat ants for a week type. Totally fucking cuckoo. Which is kind of what the job attracts. Okay. Do people lose their shit doing this job? There's a note that says a guy just left his post. It happens, yeah. You're not gonna pop your top, are you, Henry? I wasn't planning on it. Так, а як сховать? А, вось так можна было читать. Вот так нашмат прасцей. О. Так, што тут ёсць яшчэ? Мапа. Так, гэта праверыць, гэта перапісаць. А што не перапісаў, што там нейкі добры від? Окей. Шишка. О, вяроўка. Тое, што трэба было. Опа. Снык... Гэтая цукерка. I thought we weren't supposed to leave food out. People just stuff these things with old food? That's how you get bears. Those boxes are bear-proof. I wouldn't worry about it. Серьезно? А медведь будзе есці цукерку такую? З'ем. Так, і що? І все. Окей. Где шишка моя? Зникла шишка. Ну, добра. Так. Значить, і тут некалькі дорожак. Напэўна, яны там у версіі сядзяць, там, дзе добры від.
Хорошо. Можно бегать? Можно бегать! На R. Кто придумал на R бегать? Нібито ніде тут. Гуки. А, ну на R run. Логично. Так, вельми близко уже. Опа! Опа! А хто тут у нас? Хто тут? Що за хлопчики? Що за дівчатки тут? Стрелюють. Так. А можна... Не, на контрол не можна бігати. It's steep. І як? Ага, ось так прив'язати. Ну, let's go. Капцы, это ж... Фак, кошмар. Ай-яй-яй. Теперь ты дети утекли. Ну, ось и что зробишь? Тільки хотів сказати, що, напевно, потрібна нейка гэта, фігура, потрібний тілосклад. Певно, каб працювати на такой праці. Так, ау. Hey, What the hell's wrong with you? my rope snapped coming down the shale slide. You didn't break anything, did you? No, I think I'll make it. Well, be careful for Christ's sake. Ну що? Біжим, біжим. These cliffs down here are something. Wow, there's No a dobra. big rock outcropping down here near the lake. It's really something. Yeah, makes for good camping. There used to be a group of guys who would boulder out there a couple times a year. What happened to him? Dunno? Just stopped coming out? Так, ось тут вяроўка позначеная. Що там за сос? Ці гэта 5.05. А гэта ўвогуле 3.05. Окей. Так, схаваць мапу. А дзе фокус? I'm staring at the big outcropping down here, but I'm not quite sure where to look for our pyrotechnicians. Maybe keep heading west toward the lake. West. Toward the lake. Deal with whoever is setting off fireworks. Окей. Ну ось ясно. Я закричав, і тепер я не Finding a bunch of утяклівся. empty beer cans. They threw them all over hell. Are you fucking serious? Yeah, sure am. People are just the worst, aren't they? They're not great, no. You know what? Fuck it. I'm not the maid. What do you know? People with shitty manners drink shitty beer. What, you don't like a cold Musqualite on a hot day? No, I do. But then again, I didn't say my manners were any good. Better than these fucking litter bugs, though, that's for sure. Бідний мужчина. Ягоная жонка з деменцією. Так, заплечники. They left their packs tied up here. Don't fuck with them. The last thing we need is some hikers filing a report about harassment. Ну добре. Я коли сюди підходжу? Я чую, нібито нехто ходить, але навряд чи гэта я. Oh, look, they decided to have a campfire, too. You know, І they whisky. color-coded the fire danger signs in case people were illiterate. But I guess that doesn't take into account just plain stupid, does it? Гэта правда. They left half a bottle of whiskey. Decent stuff. Треба Drunk вилить. pyromaniacs. Fucking great. А, ні. Сховать на пазней. Ну, пазней вылью. Напэўна, не буду піць. Вогнішча патушылі. Found the І fireworks. They фаєрверки didn't even try знайшли. to hide them. Well, confiscate them. Так, конфіскую фаєрворки. Так, що тут у нас?
Well, they Ага. left their clothes out to dry. It looks like two people. What if they're naked? Won't that be exciting? They're obviously still there, so tell them off and then head back. Напевно, пішли купатися. Так, двойка людьо. Ой-ой-ой. I found a bra. A nudie pyromaniac. Remain professional. Так. И шо? И что? И все, только один раз можно поглядеть. Ну, шкода. Опа. Пс-пс. Далайла. Я їх знайшов. Тільки фокусу нема, я не розумію чому. Ну тут же є фокус. Що там? Found them in the lake, naked. Skinny dipping. Yeah. Is that a guy over there? Oh boy. Enjoy dealing with that. Hey, he's going to mess with our stuff. Don't go back there, you dick. I don't like this. Can we go? Shit. Let's go to the other side of the lake. Later. Не-не-не. We're gonna tell everyone there's a perv out here. Стойте. Бумбокс. Яны что, поплыли отсюда? Ну неадекваты? Hey, that go okay? I hope they drown. Нема чего Look, сказать. if you can hear me, try to get back soon, okay? It's getting late. Так я не могу поплыть. Что ж. І бумбокс так само не може плыть. This lake does seem like a good spot to swim. Well, this lake does seem like a good spot to swim, even if the last people to do so were assholes. Yeah, right now though, it's all snowmelt, so you'll freeze your balls off. But as hot as it's been, maybe that's a fair trade. Starting to feel like it. А як назад вернуться? Ці треба йти до тих дітей. Не вельми одетих. Так. Ці треба вертатися. Ясно. ББ бумбокс. Find the way back to Two Forks. Так. Ну, навряд чи я пройду назад, там, де вяроўка паламаная, так? Типа спрабаваць. Можна паспрабаваць. Опа, another bra. Стойте, дайте проверить. Опа, что это тут такое у нас? Ну все. Проверили. Окей. Так. Вертаемся назад. Опа. Well, their underwear is still strewn all over down here. Well, it is a particularly warm evening. Not sure I blame them. Мы докладно не будем? Ну, добро. So they just left their stuff down here, but it would be a bad idea for me to toss it all in the lake, right? Yes, I don't think that'd be wise. If you could refrain from criminal destruction of personal property while on this job, that'd be great, okay? Right. Whoops. Well, I put out their fire. Man, I would have named that forest fire something good, too. Hey, I can always restart it. No. I think your first instinct was the right one. Так, ну гэта... Hey, I'm back near that big rock outcropping, but not sure how to get back. I'd head west, back towards the lake, and then turn north towards the canyon. Что? Okay, so from West. these rocks, where do I go again? Go Бокс. back towards the lake, turn north, and east through the canyon. North. There should be a trail at the far east side of it. North and East. Ага. Окей, и там будет трейлер. Так.
Все, бумбокс забрал. Да что ж ты будешь робить в бумбоксе? Заставайся ў руках. Трымай сябе ў руках. Оп. Ой. Так. Ляцім. Як прыемна, што няма стаміны. Так, і на паўночны ўсход. А, вось яно. Так. І недзе тут мае быць трейлер. А, просто пераскачыць можна. Можна сюды прайсці. Тут, падаецца, нешта стаіць. Не ўпэўнены, што не трэба было пайсці там налево. Куды я іду? Дзе я? Так, бумбокс. Ага. Так. Нібыта гэта дамоў дарога. А там была ж яшчэ адна не дамоў. Вось туды наверх. Она сказала на поўнач і на ўсход. На поўнач. Там будзе I take трейлер. it you fell prey to the Forest Service's big recruiting effort when it comes to, how the hell you ended up out here? Так. I Я saw просто the job in побачив the paper and працу figured, what the на heck. паперці. What the У heck? газеті. I've got no ties and no life. Better go spend what's left of it in utter loneliness. Подається, тут не можна пройти. Something like that? Yeah, thanks to last summer, the bump in Forest Service budget actually allowed for us to advertise for the job. Glad it worked. Що відбулося попереднім літом? What happened last summer that accounted for this windfall? Jeez. I mean, the federal government almost let Yellowstone National Park burn to the ground? Ring a bell? Yellowstone is Навошта? like, Чому б я не гэта what, 15 зробив? miles away. Why would they do that? Well, the short story is that for 60 years, we got very good at not letting forest fires happen. And then about 15 years ago, they decided that forest fires in wilderness areas like Yellowstone should be left to burn. So that's what they did. I can't believe you didn't hear about this. There were reports that the entire park was gone. Dan Rather telling the country that President Reagan didn't Boombox. care on the nightly news. I mean, what the hell's he gonna do? Smoke jump in and snuff one out for the Gipper? А куди мені глядіть? So what should they have done? I don't even know. By the time the Yellowstone folks realized the little fires weren't going to burn themselves out, 100,000 acres were gone. It's Yellowstone, People don't want to touch it, but we touch it every single day. But hey, I got a 30 cents an hour raise because we can't have another fiasco. Like the goddamn park can burn down again. Опа. Я не бачу. Чому він каже, що бачу? Hey, I can see my tower. How do I get back? If it's the one I think it is, there should be an old trail the Forest Service closed off a couple years back. And I'm sure their reasons for closing it off had nothing to do with safety, right? Oh, it washed out and became a fucking death trap. So, be careful. Боже, я подумав, гэта медведь, а гэта просто бура. Hey, I heard some thunder. Yeah, I've got eyes on a storm out to the north. Well, that's bad, right? Because of the lightning? It just means we'll be busy. Hurry home and try not to get hit by lightning. Так. I got Узгадаємо hit by lightning травму. when I was 9 years old, so I'm safe. It's not gonna strike twice and all that. Well, there was an old lookout named Roy Sullivan who got hit by lightning 7 times. I don't like the sound of that. Yeah, well, if it makes you feel any better, it wasn't what killed him. What killed him? Suicide. Would you believe? Жах. Бідний чоловік. There's a horn or an antler or whatever. Well, antlers are made of bone, and horns are made of the same stuff as your fingernails.
I guess this is a bone. Antler. A ranger must have found it this spring. Так, а про ліхтарик нічого не можна сказати уже. Так, де полноч? Де літарка N? Ёсць стрелочка толькі. Чаму яны кажа, што буры ідзе з поўначы, калі на поўначы нічога няма? Ясна. Так, сорі, бумбокс. Ды... Так, What's in пячора. this cave down here? In Што Thunder пячора? Canyon? Thunder Canyon? Hey, I didn't name it. But in the cave, I don't know, rocks? NFS tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. So, So I say, fuck it. You're a grown man, you can go where you want. great. Used to go caving with someone back in Colorado. She loved it. Might be great to explore it sometime this summer. Well, that could be fun. Obviously, be very careful. Так. It doesn't seem that dangerous. Whoa, whoa! Ah, no! Henry! Seriously, it's completely fine in here. God damn it. Посміялися. Так, play with the cave echo. Може на початку This report cave is locked gated gate. off. It's to stop spelunkers from dying without getting the keys from the Forest Service office first. Makes sense. Although Debbie says she lost them like 3 years ago, so maybe its mysteries are locked away for good. Ah, damn. Yeah, but maybe you can find another one to get your caving kicks in. Oh, this one's so close to home and convenient, though. Aw, sorry, Hank. Hello? Угу. It looks like the path leads through the cave. Back in the cave, huh? Man, I don't need to lose another lookout in there. Another lookout? They go in, they never come out. А, слухайте, а ось і бура. І правда, з поўначы, здаецца. Стоп! Нешта можна было ёй адказаць і ўсё. Окей. Што ж тады далей да... Ой-ой-ой-ой-ой! There's some guy out here. Some guy? Стойте. Wait, he's looking at you? Is he doing anything else? I don't think so. Henry, Дайте there's бумбокс. something someone should have told you about this area. What is it? Тут маніяк? Outside. Come on. The whole thing. And people come and go as they please. It's madness. Yeah, okay. I get it. Look, bumping into someone in the middle of nowhere is part of the fun. Не люблю так уже натыкаться на незнакомых мне людей, которые светят мне у твар ліхтариком. Страшновато. Так, и что? Такія камяні гладкія. Гэта, напэўна, вельмі асцярожна трэба узбірацца імі, таму што вельмі проста нібыта ўпасці. Оп. Ну, хараство. Так, на жаль, з бумбоксом не можна глядзець компасу. Ой. О! Што гэта было? Хто гэта? Ні храна не відаць. Нейкі алень. І прычым не факт, што я кажу пра звера. Прабег толькі што. Так. Можна назад пайсці? Напэўна, лепей не. Так. Trail closed. Боже мой. Я уже думаю, назад попаде. Униз. Ну, дякую Богу, не. Что ж, вось мы дома. Туалет.
So it's just the outhouse then, in terms of going to the bathroom? You're a man, Henry. You can go wherever you want. Well, number one at least. And, full disclosure, I pee wherever I want as well. Ну, что ж, So this generator is all the power I've got out here. Yep, Alexander. it doesn't go through much gas, and, well, you don't have much in the way of electronics, so... What about my hairdryer? Oh, I'm sorry. You might just have to make peace with frizzy locks. А Генрі лисий чи... Could never. То я не пам'ятаю. Було б забавно. Так, що тут? Your lights Hey, you are keep on. your lights on at night? I'm doing a crossword puzzle. I do a lot of crossword puzzles. Як він бачить цю? Там біжа ось нейкая ще одна, ці що? What can I do for you? Well, my typewriter is on the ground, outside of my tower. You right? Yeah, look, the wind? No. How the hell... You should get inside. Fuck me. Ой-ой-ой. А серце почало хутчэй біцца. Але калі што я маю бумбокс. Делайла. Вандалізм. Someone broke in. Hey, what? They wrecked the place. Threw my typewriter out the window. Motherfucker. Holy shit. I'll let the Forest Service know what happened. Гэта дзеці тыя, напэўна. Простое што? Кошмар. Ну, будзе бумбокс тут стаяць. А Генрі, падаецца, не лысы. The place... Okay, I Vandalism. put in a call. What can they do about it? Will they catch whoever did it? This is the Forest Service, Henry. They're not exactly Hawaii Five-0. Do you have any idea who would have done this? Тыя дзяўчынкі. Хаця не. I did Yeah, может, probably piss off the девчонки. girls at the lake. Fuck them. Well, I'll have the Rangers keep an eye out for a couple of young women and question any they find. I can't believe someone would do this. I worry about bears and fires, and that's about it. And now I've got to worry about some, violent campers? Okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since, I don't know, forever, and see if we can get a list of names. We won't get much, but at least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up. Thanks. I need you to feel Okay. safe out here. Just Скажи point me мне, to the Forest где- Service weapons cache and I'll feel safer than the Pope in his little car. Гармата. Yeah, someone made the choice years ago that leaving people with infinite amounts of alone time and a gun was kind of a bad idea. Grenades? Угу. I'll see what I can do. Probably don't. More to unpack. Day 2. We don't need this in my life right now. О, ён Wake up! адрамантаваў гэтую штуку. Wake up. Што Hey, wake wake up? up. Я не сплю ўжо. Так, I'm Я не awake. сплю. Awake. What's your problem? Our problem. Sorry, our problem. That storm knocked out the phone line I used to talk to the service, which means we're cut off. I tried radioing out, and that's not working either. I don't really know why that would be the case. I mean, we've had issues with the radios going out in this area before. There's no backup? The backup is the 2-day hike out of here. So that's a no? It's easier for me to send all the lookouts out to check the status of the wire in their areas. Yours is a good hike away. If you find any portion of it down, I can try to get a hold of a ranger and he'll bring someone in to fix it. Okay, I can do that. Where is it? Remember that cave you hiked through yesterday? Yeah, of course. So you're going to want to go back there, go through it, and keep going straight to the north when you come out. Will do. Thanks, Окей. It's Henry. What, you don't like Hank? Yeah, I don't like Hank. But О, Hank's friends правильно. with Hank. Молодчина. No, it doesn't. Okay, I'll
Отстоял себе. Hey, I can see your tower. Suppose that means you can see me. Yeah, well enough. You wake up pretty early then, huh? As soon as the sun comes up. Forest Service really frowns on us putting up curtains for some reason. I just covered my head with my pillow. Seems to do the trick. Wow. The forest could never burn down on your watch. Так, і апошнє. Can you Ці see the бачите на драти. communication wires from where you are? I can see the poles, but I have no idea if the wire's in good shape or not. They run a good distance up to a spot called Beartooth Point. You just need to walk along them all the way up there and make sure everything's in shipshape. Як бегчы? Развучыўся бегаць. Трэба было не на дзяўчатаў тых казаць, а на хлопца. На мужчыну. Тако. Так, і трэба ісці на поўнач. На поўнач, гэта туды. На поўнач. Вось сюды. Окей. Окей. Цистерна. Ясно. Так, і цяпер, напэўна, трэба будзе гэта ісці тымі, чым мы учора падымаліся, толькі імі схадзіць уніз. Оп. І ножкі паламаць сабе, калі неправільна скочыць. Так. Мы возьмем хуткую дарогу. І нашмат больш бяспечную за звычайную дарожку. Оп. Аккуратненько, аккуратненько. Оп. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оп. Гэта я гляджу, што пасля буры учорашняй навальніцы так мала аблачкоў на небе. Добра раз гэтае. Разышлося. Разышліся аблокі. It's actually pretty damn cold out here. Roger that. Warms up fast. The mornings are cold in Boulder, though, right? Yeah, they are. What did you get up to down there? I mean, what's life like? Про I Юлю. just spend a lot of time with Julia. Oh, so you have someone there. Well, But you're taking a little break. Or... we're... Look, I'm sorry. Can you hold that thought? Sure. Just gonna keep hiking and hoping it warms up. Heyo. I don't think so. Why, have you? Okay, good. No, I don't think he has any idea. I'm absolutely sure. Я ж выбраў. Не Would пасві, you? што? All right. I'll let you know if anything changes in that regard. What? Hey, sorry about that. Anyway, Julia, girlfriend? Ex? Sorry, I don't mean to pry. І з ким вона розмовляла? Who was that? Who is who? I don't think he has any idea. What was that? Were you talking about me? What? You left your button pressed or something. Henry, that call was work. I was just talking to... Actually, it's not really your business. Why are you freaking out? I'm not freaking out. Good. I'm gonna go quiet for a little bit. Call me if Ай-яй-яй. it's important. Делайла, сорі. Ну, Делайла, ну, дыка не трэба пра мяне нешта там за спіною казаць, сорі. Непрыемна.
Я ні пра што не здагадваецца, ні пра што не ведае. Ну-ну. Так, вось і нават няма пра што сказаць. Няма каму сказаць. Ах, Дэлайла. Угу. Ідзе North of the Canyon. Ну. Наколькі North? Угу. Climbing gear. Окей. Так, яна вже тут. I can see the wire you're talking about. It looks like it's in good shape from here. We'll follow it up to the top of the trail if you can. You can head back as soon as you give me the all clear. Got it. So we really can't reach anyone any other way than these wires? What else do you suggest? Smoke signals? Just seems dangerous. Well, if they don't hear from me for a few days, they'll send someone out, but I'd rather it not come to that. Hey, I found a structure that might have been an outhouse once, I think. Whoa, you don't need my permission to go to the bathroom, but, you know, use abandoned shitters at your own peril. I mean, I'm in the right area? Yeah, the wire runs quite a ways north. Just follow it up to the point that I mentioned. Так, Дэлайла. Я ўжо падыходжу да таго месца, дзе мне трэба было быць. Яшчэ хвіліначку і буду. Няма мапы. Found an old hat from a Korean War vet. You'd be surprised how many former service members take this gig. Well, makes sense. I imagine if you've been through war, you probably can't get enough silence. Anything I should know about the cabin at the top of this hill? Hello? Okay, then. Так. Ну, прыгожа, але... Що гэта? Гітара. Ось такая гітара. Ну, добра. Що тут яшчэ было? Destroyed guitar. Burned bed. Old stove. Що там? Оба! Нічога. Окей. І што? І ўсё. Ну, добра. Що за гуки? Пропусти. Нябачная сцена перашкаджае хадзіць. Ну, добра. Що ж, ідём на поўнач. Вяртаемся да дратоў і на поўнач. Ой. Подумал, чалавек стаіць. Оп. Ой. Так. Трэба ісці дратамі. Так. Ага. Пакуль гульня такая комфортная, прыемная, атмасферная. Пакуль не вельмі ясна дакладна пра што яна. І колькі ўвогуле мы маем дзён. Таму што нібыта тыдзень я б дапускаў. Так, supply cache. Пачытаем. Дэйв піша. Здароў. Гэта Рон, напэўна, піша так. Рон піша Дэйву. Дэйві, здароў.
Я атрымаў тваю нататку пра патрэбу паразмаўляць і выбачаюся, што не адказаў табе. Шукаў цябе ўвесь дзень і зразумеў, што ты быў пры каньёне, дапамагаў гэтым постстудэнтам. Думаў, але я думаў, што ты там гэта робіш, але ты гэтага не рабіў. Окей. Я нават не ведаю, як бы я мог... Ну, караці кажучы, не ведаю. Я нават не ведаю, як бы я мог дапамагчы ў любым выпадку. Мы ж супрацоўнікі, так? Сябры і прафесіяналы. Калі табе нешта трэба... Што? If you need someone to throw a case back with and go time traveling, Ron's your guy. Калі тебе трэба, напэўна, кагось закапаць, то бок у труну пакласці, і альбо там падарожнічаць у часе, то Рон, хлопча, твой хлопец, тут. Окей. Але я не вельмі добры з гэтымі жыццёвымі штукамі. Разумееш? Да сустрэчы, Рон. Who are these guys, Ron and Dave? They're leaving notes for each other in the boxes. Is there any chance one of them was that guy I saw in the canyon? You know, the guy with the flashlight? No, they're both rangers. They're not out here this season. I didn't really know him that well, but I always assumed the only thing Ron cared about was chasing tail and getting loaded. It's somehow comforting to know that he was able to keep up a correspondence with someone who wasn't going to send him a topless Polaroid. Окей. Можа, яны былі каханкамі? Хаця наўрад ці з іхных паведамленняў. Так, не зразумеў. А як далей прайсці? Поўнач там. О, можна глядзець на гэты. На компас набліжаючыся. Так, можна прайсці ўніз туды. Можна прайсці ўніз. Let's go ўніз. Прыемны шум ветру. І піва. Таксама прыемнае. Guess what? What is it? There's a bunch of empty cans up here. Same as before? Yep. These fucking kids. These fucking kids. Why do you think they'd be up here? Hell if I know, but they better have stayed away from our communication stuff. Окей. Пачысціць, схаваць. Так. Идем за дратами. Як Рон і Гаррі за павукамі. Знову піва. Пустое, на жаль. І знову чужі речі. І порваний дрот. That's actually good to hear. I can send someone out to fix it. Good find. Yeah, the thing is, it doesn't look like the wind. It looks like it was cut deliberately. I knew it. The moment you said you found their trash. These idiots are gonna pay. Do they realize this is how people die? I mean, what if something happened to one of my lookouts while this was going on? And God forbid there's an actual fire burning out of control. What do you want to do? I want you to go find them. And then what? I haven't thought that far ahead. That's not true. Everything that comes to mind is illegal. Let's hear it. Oh yeah? Hey, I came out here for a breath of fresh air and some adventure. What do you got? I think I want you to just find them and scare the hell out of them. Yeah, I'd make a spooky ghost costume, but they stole my sheets. I don't know. Wait for them to wander off and wreck their camp. Something that would make a teenage girl run home to mommy and daddy. I'll find them. Thanks.
Адкуль увогуле у іх столькі піва з сабою? Don't hold your breath. I'd start by hiking back towards your tower and just keep an eye out for anything that would lead you to them. Oh, they're big Знову into назад Red Eagle. вертатися. Ну що ж таке? Great. See if you can find the path they took down from there. Maybe they looped back around towards the lake or something. I doubt they're where they were yesterday, but they obviously can't have gone far. Добре. Тады шукаем спачатку дзяцей. Дзяўчатак. Такое пачуццё, што яны проста раскідалі піва, каб я мог іх знайсці. Нібыта гэта пастка нейкая. Так, куды ісці? Наказала ісці да ракі. А тут, у прынцыпе, дарэчы, не так усё і далёка. Так. Да ракі. Магчыма, да ракі. Так, куды я гляджу? Компас на поўдзень. Гэта на поўдзень. Не, на поўдзень нам не трэба. Так, а гэта куды? А гэта на вест. Ну, ось на вест і пойдзем. Опа! Піва. Так. Що тут у нас? Two Forks, Johnsy Lake, Supply Drop і Toro Fairfire Lookout. Там, дзе гэта. Делайла сядзіць. Ну, сходзім наверх. Паглядзім, можа, тут скрынкі нейкія будуць стаяць. Ну, такое пачуццё, што піва... Опа, скрынка ёсць, але піва няма. 1, 2, 3, 4. Опа, Two Forks. Нічога. І што? І нічога. Добрыя саплаі. І сюди ўжо не пускаюць. Окей. Цікава, а я могу вось так хадзіць, так, каб, ну, не рабіць заданні патрэбна, просто хадзіць, і каб ноч не прыходзіла. Hey, I'm out at a ravine. What's this thing that spans across it? That is how you get to my sector. No kidding. Хитруны. Well, let me hike over. Well, it's locked up and mainly for emergencies. I've never actually used it. Rangers use it from time to time, but that's it. Help! Oh God, it's an emergency! Oh, really? Yeah, I got eyes on a tornado. I gotta get out of here. A tornado in the heart of the Rockies? Yes. Holy moly, I need to call this in. Tom, Two Forks sees a tornado. He says he needs an evac into my sector. It's a meteorological impossibility. There haven't been tornadoes in the greater Yellowstone region in 100 million years. You're gonna need him to stay and take a detailed personal account, even if it means giving his life. Okay, I'll tell him. Sorry, Hank. No dice. Man. А Делайла забавная. Приємна така жінка. Так, нешта хацеў прыйсці назад, але я не памятаю, каб я сюдою я ішоў. Тут нам патрэбна вяроўка, которую я чамусь маю. Я, правда, не вельмі разумею адкуль. Ну, добра. І ўніз. А што? А. А, трэба трымаць. А, патрэбная вяроўка. Ясна. Так. Бакпак. There's an abandoned pack out here. And it's not one of the teens? No, it Yeah. looks like it was lost a long time ago. Well,
You could always pilfer it for supplies. І там віровка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Фотоапарат. Well, I am flush with ropes now. That pack was full of them, in decent condition too. That's lucky. I mean, there's enough rope here that I could just leave them hooked up, I think. Oh, get this. This pack came with one of those cardboard single-use cameras. With pictures left? Yeah, he only used 3 or 4. Neato. Thank you, Brian Goodwin. Wait, who? The bag had the name Brian Goodwin sewn into the top. Huh. Wow. Do you know him? Yeah, I just haven't heard that name in a few years. Так. What, was he a fella you had a thing with? Yeah, it was so hot and heavy. Of course, Brian Goodwin was 12 years old, so, our love could never really be understood. Ugh. I'm kidding. Not about him being an actual 12-year-old. That part's true. He was stationed in Two Forks, your lookout, with his dad Ned 3 summers ago. Great kid. You can bring children out here? No. I'm not a stickler for rules. They took off halfway through the summer. Так. Is Ned that guy from the note I told you about? About the guy leaving his post? Oh, could be, yeah, but I think at one point they just realized this job wasn't for them. For Brian, at least. Huh. Anyway, so it goes. Have, fun with that camera. Try not to snap anything that would scar a Photodome employee. I don't know, I got a lot of hiking to do. Might get bored. Well, I'm bored as rocks, so I'll keep you company while you find those girls, huh? Так, знайшов нову нотатку, новий ліст, нове повідомлення. Деві, здогадайся, хто іде на спатканне з Деві на наступним тижні? Не гэты паскудны стыл. Гэта твой бро Рон. Я падняўся, каб праверыць гэтага новага мальца на двух відэльцах. Ці гэта я Ну, што такое форк? Таямніца. Таму што гэтая сасна, гэта спайн. Ці гэта асіна? Ну, добра, пакуль будуць 2 сасны. На 2 соснах. І пачуў, як ён размаўляе сам з сабою, прычым больш, чымся звычайна для LO. Таму я падумаў, што я пастаю, не буду да яго падыходзіць. Памятаеш, калі ты бачыў чымні Рока having himself in that hammock? Окей. Я пачынаю думаць, што лясныя службы проста наймаюць дэрэгэнтс і вычварэнцаў. Ну, вядома, апроч нас. Мы крым де ла крым, браты навякі. Таму, краці кажучы, я іду з Дебі. І окей. Someone found a fossil and put it in a cash box. Could be the same person who left that antler. Maybe they're leaving me an entire creature, piece by piece. І камінь. Ясна. Навошта гэтыя рэчы класці ў гэтыя скрыні? Questions. Так, ідём далей да дзяўчатак. Так, і у нас тут сцяна. Окей. Hey, Delilah? What do you got? You found him? No, not yet. Why would there be a fence out here? Because sometimes hikers go ass over tea kettle when on a trail. So the Forest Service would put up a big chain link fence? A chain link fence? Yeah. It looks like it surrounds a huge area. Huh. That's weird. Правда. Who are they keeping out of here? And why?
geez, I don't know. Maybe it's biologists, you know? Well, they don't want people traipsing on their precious lichens. Ой-ой, не поспеваю. What's a lichen? Так. Wouldn't you liken to know? Oh my god, goodbye. I'll ask next time I talk to someone, but that'll probably be a few days. Так, think ці можуть those бути girls ті could be дівчатки behind this поза fence? плотом. Well, having once been an ornery young woman, the last thing I would do is climb a fence. Especially if I knew I was in trouble. I don't even know how I would get in. It's really strange that that's out there, by the way. Yeah, it's weird. Так, спаленный From this лес. burned section of forest, I have no idea where to go. Their trail is pretty cold at this point. You're out by Mule Point. No one would camp out in the fireweed. Well, I want you to stay out there as a favor to little old me. My pleasure. Okay, we know these young women are sloppy. They must have left some sort of trail. Угу. І як мені гэты след знайсці? Дзве дзяўчаты без адзення, з півам. Hey, sorry about snapping at you earlier. I thought about it and Дзве yeah, I дзяўчыны. suppose that must have sounded kind of weird when you heard me take that other call. Plus, you're just out here in your own head. Trust me, I know how it is. So, did you break any hearts back in Colorado when you took this job? I myself have chosen to never get attached to anyone who would miss me, but I know I'm a bit of an outlier. I don't mean that the way it sounds. I mean, I care about people, and I like companionship as much as the next person. I'm actually married. But you're here. Угу. She's sick, and I Расскажем shouldn't be here, правду. but I am. I'm sorry, Henry. What is it? We'll get into it. Okay. Well, in the meantime, you are here, and it's beautiful, and escaping isn't always something bad. Yeah, Так, sure. нібито я I там, gotta де go do a треба. thing, but I'll have a radio. Okay, call me if you need to. Окей. Таму што, калі даюць вяроўку і ёсць месца, куды можна яе прывязаць, нібыта гэта тое, што трэба. I'm having a hell of a time getting this fucking flapjack off his Ой-ой. ass and out to repair that wire. М, You want me to go back and see what I can do? No, I want this guy to have to roll his lazy ass all the way out here. Flapjack is a choice phrase, by the way. It really fits the bill in this case. А дзе там I смоук? see a А really вось thin plume смоук. of smoke. Yeah, I see it too. A thin plume like this is either a new Них того fire внище спалил. or a campfire. Campfire. You think it's them? I reckon so. It looks Як like гэтыя it's to дзяўчаты the так хутка бегаюць, я не southwest of me. разумею. Гэта просто... That's right. If you hike toward 5 Mile Телепортация Creek, that некая. should put you in the neighborhood. Keep an eye on that smoke plume. Let me know if it's getting any larger. Will do. Так, пачакайце. Смоук на вось тут. Окей. Так, і тут Wow. яшчэ I'm on top of a natural bridge out here. Really? Most. Is it a complete arch? No, I guess the bridge is out here. Still, I think I could jump this gap to get across the canyon. Well, you're a regular Evel Knievel. Oh yeah, you should see the jumpsuit I'm wearing. Ой, я спачуваю Дэлайле, которая, напэўна, которая вельмі складана не размаўляць ні з кім днямі. І для яе гэта проста нейкае вызваленне, тое, што прыехаў чалавек новы на працу, з которым можна кожны дзень нешта абмеркаваць. Так, як бы дайсці? Ну, як цудоўна, што тут паўсюль ёсць дорожкі, которые зроблены акурат для нас. Але зноў жа дзіўна неяк тэлепартуюцца гэтыя дзяўчаты. Занадта хутка яны перамяшчаюцца. Угу. Так разумею, тут ужо быў. Тут ужо быў. Так, тады трэба, напэўна, праз раку прайсці, там, дзе я ўпаў. Это куды?
Гэта на захад. Заодно і праверым, ці яны адзеліся, ці яны ўсё яшчэ голыя. Так. What does she have? Які Альцгаймер? She's got Alzheimer's, like dementia. Гэта правда. How old was she? Is she? She's alive. She's with her family in Melbourne, Australia. She's 43. Fuck. Yeah. Фак. What was it like when you guys found out? Капец. We were Scary. scared shitless. We went straight to the doctor after her first spell or whatever. They diagnosed her and we were both just very scared. Can't really tell when Julia is scared. She just gets quiet. She was very quiet. І нічого I'm back Делайла at не the shale відказала, slide. ясно. You know, the one that nearly killed me yesterday? You ready to give it another shot? Do I seriously have to? To get down to 5 Mile Creek? Yeah, afraid so. It's quite a ways downhill from here. Угу. Угу. Окей. Так. Нічого Делайла не сказала про ситуацію з жонкою і деменцією. Сумно. Так, ну што, я бачу, што няма заплечнікаў. Вогнішча у яшчэ горшым стане, чымся было учора. І няма адзення, то бок усё-ткі яны адзеліся. Окей. Ой-ой. Кусты понавырасталі. Так. І цяпер мне б хацелася прайсці уніз. Так? На саут, на поўдзень. Толькі як гэта зрабіць? Так, тут куст. Тут куст. Тут дорожкі няма. Тут нібыта ёсць дорожка. У тэкстурах. Тут дорожкі няма. Няўжо не трэба да ракі выходзіць? Так. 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 Я не разумею, что это такое? О! Не. Это не оно, это так само не оно. Як тут пройти? Нам падаецца, мы можем ходить там, где белое. Там, где белое. Так а тут хіба что плавать трэба? Но плавать праз раку у меня не выходило. Опа, что тут? Что это? Что? Опа, роуп-хук. Иди. На древе? А, вось тут ён. А, боже мой. Ну, дзяўчаты. Всё. Я уже выходжу до вас разом з вашим пивом. Ось яким чином... Добре. У бари. The birthplace of modern romance. I walked over and asked her what her major was because I thought she was a student, not a prof. Smooth. That's me. I did make the first move, though. Aw, you were brave. I was drunk.
Угу. Не бачу гэтага дыму. Так, 1, 2, 3. Угу. Опа. Missing person. How many hikers go missing in the Shoshone? Добре, More than послухаємо. none, unfortunately, with most of them being in this area. The thoroughfare because it's so remote. Why? I found an old flyer for a missing hiker. It just got me thinking, that's all. Like how you said one day you were talking to the Goodwins and then the next you weren't. Ned Goodwin didn't get mauled by a bear or stuck in a ravine. He was just a PTSD'd a-hole who dragged his son out to do a job and realized it was a bad idea. PTSD? Oh my gosh. Не, ну What, гэта не так grizzlies won't страшно. kill an animal? They don't have a taste for unapologetic pricks? Я думаю. Nope, it's why we haven't lost a ranger in 11 years. So, you don't think anything bad happened to those guys? Yeah, I guess it's possible, but we usually find evidence of stuff like that. For instance, if you were to be hunted down and torn to shreds, I'm sure someone would come across a bloody beard and shredded pair of ugly cargo shorts. I like these shorts. I'm sure you do, Henry. Є ще шишка. Окей. Шишка і шишка. Що, сподіваюся, не сустреть гризлі. Опа. Boy, for as dry as it is this summer, there's an правда. area down here that's Прихоже. lush. Oh, you must be talking about the Aspen Grove down there. Yeah, I think that's where I am. Those trees are actually one root organism. Did you know that? I Ні. didn't. Yeah, they share their water as a colony that can live for hundreds of years, even through fire. Can you believe you're actually getting paid to learn all of these amazing things? Also, Oi. by what it looks like on this map, you'll be coming up on a stream that should lead you towards where we saw that smoke. Так, я пам'ятаю. Я шукаю. Тільки я не можу, таке почувство, що вони вже потушили. Опа. Опа-па. Я вже у зоні диму. Потенційного, який був у сенсі. Не потенційного, а докладного. Тільки вони потушили, подається, все. Так. What are you gonna do when the fire season wraps up? Are you gonna go be with her? Пойду... Just go back to Boulder? You should go be with her. Е, That's my opinion. Я не ведаю. Sorry for the umpteenth time. Anyway, call me when you find the girls. Or anything. Or call me whenever you want. I don't know. I haven't really thought about it. Right now, I'm trying to hunt down some vandals, and I don't even know what I'm going to do when I find them. I'm not thinking very far ahead. You should go see her. She's with her family in Melbourne. They're not big fans of mine. Oh. Her sister, Susan, is great, but her parents, I think they always thought she could do better, and that I could have done a better job looking after her. Fuck that. I have no doubt you did your best. I don't know. If you want to go visit her, you should go. Don't let a couple of assholes keep you away from someone you love. I'll think about it. Hey, what's to Ну, the ось south of проблема here? в том, что не факт, что Ін я кохаю. Mexico? Is this some sort of riddle? I just have a nice view to the south. You know, trees and mountains forever. Well, eventually you'll wander into the area overseen by Chimney Rock Lookout, but that's probably an impossible hike in terms of terrain. Але, ў прынцыпе, ён мог бы поехать з'ездзіць да Зузанны, которая сястра ягонай жонкі. Але, магчыма, гэта дрэнная ідэя. Спаткацца жонкою There's some cloth out свае... here. It looks like it was Ой, torn from something. сястрою сваёй жонкі з дэмэнцыяй. I'll keep looking around. Так, waterfall. It's a really nice waterfall down here. Given those girls love of skinny dipping, I bet they're nearby. Опа, захаванне. I вось і дым. see a campsite, and it looks like they've got a fire. Is it them?
It seems like it. I swear, they must have dragged 4 cases of beer out here. Track them down and don't let them see you. What a job this is. Потушим. Так, my sheets. Found my sheets. So they did break into your tower. Looks like Не можно забрать. I Teen have Zone. entered the teen zone. Oh, really? Анименейка. And where's that? Манга. It's the name of a magazine for girls. It's on the ground here at their camp. Well, I found some dangerous hunks. What on earth are you... It's another one of those magazines. Окей. Huh. Pants are back. I'm sorry, pants are back? Well, according to the experts at Teen Zone magazine, it's unclear where they've been. The pants, I mean? Это, напевно, про моду. А тут что? I don't get why the hunks have to be so dangerous. Well, you're clearly not a young woman. Girls should want nice hunks. These girls have a full case of beer left here. A full case. Well, Чему they're не можно impressive little конфисковать? shits, I guess. That is some dedication. Ну окей. Так, і ми знайшли їхній намет. Their tent looks like it's been through the shredder, Поламаний. which would explain that scrap I found. What could have done that? Нібито гризлі Like напав. like a bear or I don't know, it sounds crazy, but even a bull elk if it's off its rocker. Whatever did it, did not hold back. You've got that camera, right? It might be a good idea to get a few snaps, just in case. Yeah, good thinking. Так, сфотографували. І пиво сфотографуємо. Фотографую пиво. Так, пиво. Давай. Подсунься. Пиво. О! Ну, краті каші. Пиво і вогнище. Єсть. Так, що тут є ще у нас? You know, Sleeping maybe I should bag. take one of their sleeping bags as payback. At this stage, take whatever you want. Note. Note. Oh, they're gone for sure. How can you tell? The girls left someone, me, I Ого. guess, a note. Well, what's it say? Так. They're calling the police. Боже, я не поспів прочитати. Напевно, поліцію викликають. Because they think I attacked them. Oh my god, well, Так, to find the Did you? police. Ні, я не напав. Ну я No, well, I бумбокс didn't do поламав. this, Okay, someone or something went to town here, but it wasn't me. because I told you to scare them, not assault them. I didn't. Of course I didn't. I just threw their stereo in the lake. Yeah, I really wish you wouldn't have done that. This is, I Просто don't know, проверяв, чи weird мог as він hell, but плавати. it wasn't me. It's okay. I believe you. Weird stuff happens in the woods. It could be other campers. They could be having a bad mushroom trip. We really don't know. But they're gone. There's no way to call the cops. They're not coming back. And we can get to work. I'd really like to start enjoying a quiet summer. Yeah, me too. Я ж не поглядел! Я ж не доглядел! Ясно. День третій. Нормальне окно з дерева. Хоча б не холодно. Find boards downstairs to patch window. Окей. Hey, Henry. Let's get downstairs. Ой. What do you look like? Why are you asking? Because I'm horribly superficial. Так, like Burt Reynolds. Том This isn't Круз. that hard. Напевно, Well, Burt I get Burt confused for Reynolds. Burt Reynolds all the time. Oh, is that so? Women Тільки say по that we одной have a могу. similar musk. Жах. Uh-huh. Hey, you asked. Okay, well, that gives me a good start. Now let's see. In my scope, I can only tell you're a white guy wearing shorts. It's hot. And maybe, by the way, I'm not Ну, white. Так. Not very, you know, Довольно PC близко. or whatever they say. Oh my god, you are the whitest man. Wow. I don't need a spotting scope for that. And if not shorts, then what do you normally like to wear? Clothes. I don't really think about it. Taxi dress as often as possible. I try to look nice. Now this can't be that hard. I don't know. Дай I почитать, could кошмар. look nice, usually. Well, I try now, I guess. Had a bit of a
schlubby period, did we? Yeah, a good 25, 30 years, yeah. But now you'll put on a clean shirt? Yeah, well, I have one that I got for Christmas, actually. Just, it's navy with white buttons, but I like it. I don't wear it that much, though. Well, it sounds just perfect. Now tell me about your face. I'm looking at you across the bar. What do I see? Across the bar. Де б я ще не могли зустрітися? A thick beard. My nose has been broken. You enjoy my thing. I know it's Ну, not ні, easy. про бороду подається. Pretty thick Він же beard. бородатий. Oh, have you always had a beard? For a while, yeah. All right, perfect. I want to know about your eyes. Get out of here. I'm drawing you. I need to know. You're Drawing? Is that okay? what? Ні. Don't answer. I'm gonna do it regardless. Fine. Your eyes. Tell me. Айс, які є айс? Tired. They look tired, I think. Oh yeah. Yeah, you know, you hit a certain age and you think you're a younger person who just looks tired all the time. Speak for yourself, mister. But I guess that's getting old. Well, some people might see distinguished. Okay, got it. Thank you, Henry. You get what you need? Absolutely. Absolutely. Oh, and that window's all patched up. So, what should I do now? What's next? What's next? What do you think is next? Well, you've been the one giving me tasks for 2 days straight. What's next is you sit in that room until September 1st and call me at the first sign of smoke. Манлі термос. Yeah. Why don't you let me know when you're mentally prepared for that task and I'll give it to you. Я готовий, я готовий. Okay, I think I am ready to tackle О, my ах, это long-term откуда commitment з'явилося? of keeping this national forest safe from total destruction. I am glad to hear you've really thought this through. Так. Ну, відомо. We've issued you a comfy chair to sit in and everything. You know, it's not really that comfy. I mean, it's wooden and there's no padding. I think I actually got a splinter in my thigh this morning. Aww. Well, regardless, take a seat. The forest depends on you. Ого, настільки хутко. Я так розумію, на 9-й день прийшла поліція. Ні, прийшов сендвіч. Ну, вже так само добре. Hello, Henry. Having a nice afternoon? Yes. Great. Not too bad. I could get used to it out here. That's nice. Look, I called with bad news. 2 young women, Chelsea Stevens and Lily McLean, were reported missing. They've got Что? parents out in California who haven't heard from them in a week. They were supposed to meet an aunt down in Cody. If they're the girls from last week, then you're probably the last person to have seen them. Угу. You should tell Відомо, whoever треба- that I'm happy to be Треба questioned. поліції Look, розказати. it's not going to be an issue. I mean, if they turn up dead, then maybe. Should I just not say anything and save us the trouble? Може ліпі сказати. I think it's worth mentioning something. Yeah. I'll keep it vague. I really don't want to talk to the cops. Me neither. All right, Henry, thanks. А я б хотів. Enjoy the sunset. Ой-ой-ой, 6 днів. Henry, wake up. Так. Get out of bed and pick up the radio. Зараз, Делайла, почекай, я зараз вернуся, вельми хутка. Просто схожу собі по воду. По гарбату. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ну що ж. Виліваючи рештки гарбати, я випадково вилив собі яє на телефон. Ну добре, зараз вернуся.
Так. Так, тут вода уже трошку подсохла. Ну, гэта... Ой-ой. Як же я так вылил? Добра, тут сухо, тут сухо. Так. Що ж, 15-й день. Делайла сказала подняться і порозмовляти з ёю уночі. Окей. Так, Делайла. Де Делайла? Ось тут Делайла. Делайла, що ти хочеш? Да фак, дайте мне... Что я хотел горбату? Что? Это Юля? Hi, Jules. Oh, you sound tired. What? Are you having a nice time? И он спит? Henry? Are you having a nice time? Sure. Are you? Я не... Everything Я good сдивлена. there? Jules? What? Oh, sorry, Henry. Yeah, I'm good. Yeah, I'm good. Oh, that's good. Як твоя деменція? Well, I'll let you get back to sleep then. Okay, Jules. Delilah seems nice. Что? Sure. Bye, baby. Стой. И он нічого не сказав, і он нічого не подумав, Що? Як я увогуле йому наради дотелефонувалася? Окей. Я так розумію, що йому вельми Is it too складано, much і of a он... pain in the ass to bring supplies all the way up to our towers? Well, I get my stuff hand delivered. Oh, how's that work? It's the perks of a decade of service. You're out hiking in 90-degree heat, and I get to do crosswords. Isn't life miserably unfair? Anyway, when you find a supply drop, remember it's not just for you, okay? Other lookouts, biologists, a few people get their food there, and I don't want to have to call in for more. There should be loads of good stuff, though. Beans, prunes, jerky. You know, my sister eats 6 prunes a day. 6. She's, like, really precise about it. She'd be great at this job if she didn't need wheelbarrows full of marijuana to function. Я так розумію, що йому вельми дренно, просто тое, що Юля не така, як була Ago, раніше. you called me in the middle of the night. You were sleeping, I guess, and all I heard was the name Jules through the mumbles. I just thought it was so sweet. I wanted to wake you up, but then I thought maybe you were having a nice conversation and I'd just be spoiling it. I hope you're doing okay, you know, when it comes to her. Угу. Look, so a couple of months before I took this job, I was with this guy, Javier. He's incredible, Javier. caring, sexy as hell. He was a driller down in Casper. We dated for almost 5 years. I was working with the Wyoming Outdoor Leadership School, and I was obsessed with it. I wanted to be an instructor so badly. And I was sure I was going to marry Javier as soon as I could be bothered. Walls was also a good excuse to get out of town, drink whiskey in the mountains, cut loose. Then, Javier's brother got killed working in Gillette, and for some reason, I didn't come home. Javier said it was fine. He'd go to the funeral, take care of his mom, stuff like that. It'd be easier solo. When he came back, he left me. I came out here, I lied and Фу. Ну told і my sister he fucked our neighbor. поганий чоловік. So, Що? I lied to you. I came out here with a broken heart just like you. I figured you've told me so much about you, so, you know, there's something about me. We both fucked up. І що? І головний персонаж нічого не скаже? Добре, тоді скажу я. Тільки що ставлю свій кубок з гарбатою назад, на місце, і бачу, що у мене при мисці лежить моль. Мертвий. Я просто в шоку. Що відбулося, покуль я відходив?
Що здарилося? Ну, добре. Так. А про гэта Хавієра. Кошмар. Трэба знайсці недзе запасы. Дзе мы? Ага. Трэба было пайсці налево, а не направо. Так я ж пайшоў налево, і там не было дарогі, падаецца. Ну вось налево дорога. І куды яна вядзе? Да пня. Ну. Ага. Що, нібито не туди пайшоў. Нібито не туди. А куди? Ну не сюди. А, сюди, боже мой. Так, репорт. Found the supplies. Oh, good. Enjoy. Забрать чужого ці не забрать? All right, I got everything I need out of here. Не заберу. Time to chow down. Just yours, right? Who do you think I am? 64-й день. 2 месяца уже працуем. Засталося колькі? Крыху менш за 30? Ой-ой-ой-ой-ой! Yeah, it's really going. I'm gonna call it in. They'll send in a hotshot crew for some suppression, but I bet we'll be stuck with her for the rest of the summer. And she doesn't have a name yet. I usually think of something funny or something practical or a little risque when coming up with them. But why don't you do the honors? What about Delilah? So, no ideas, huh? Delilah's a nice name. No, you big dummy. Мне не падабаецца, што Дэлайла звяртаецца да Генры як гэта, You're sweet, but we can't як call it the Юлька. Delilah fire. Okay, what then? How about my middle name, June? The June June? fire. Even though it's July. I like it. Нормально. So The there's this June creek down fire. the hill, and you know what my favorite thing to do is? Боже, стойте, что там? What's that? What's I that? love to take a bottle of whatever I have on hand, plunge it deep into the water, and let it chill in there all day. And then on nights like tonight, when it is so disgustingly hot, I have something nice and cool to drink. I learned that from my sister in Santa Fe. She'd do that with a bottle of tequila near her house and make margaritas the size of your head. You'd like it there. I'm sure. I'm sure I would. Sounds pretty great. It is. Are you looking at the fire? Yeah, I am. I love how they look at night. During the day, it's just smoke, but when the sun is down, you can just get lost. Yeah. I'm glad you're here. Me too. Me too. Good. I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you. Not in the same way. I know it's probably been a while since you've connected with someone the way we have. I don't mean to get all heavy, but it's been really nice. I wish I was over there. Me too. I wish you were too. We could sit outside. We could talk without these radios. We could, you know. What could we do? What? What could we do? Well, let me tell you. To kiss. Наприклад. Ми б могли. You're going Ой, fishing without a license? Якое чисте небо. It's one fish, and I'm sick of all the stuff I got to eat. Well, I won't tell anyone you're a poacher. That reminds me, I keep hearing reports from Fish and Game about a problem bear they're trying to keep tabs on. Can you search around the lake for fresh tracks and just let me know what you find?
there was a crew burning fire lines out to the east, and, you know, I think sometimes it riles up the wildlife. Ось мені цікаво, що робіть... Sure, no problem. Remember me fondly. You were Що such a робіть, drama queen. коли... Can't believe I'm gonna leave this planet as a pile of bear shit. Thank you, Henry. Yeah. Я. Що робіть, коли нападає... медведь? І ці нормально ось так ловить рибу. Стоп! О боже! О боже! Так, стоп. Мені гэта для квесту треба. Почекайте. А як ловить рибу? Як ловить рибу? Put away. Ну это ж не тое put away. Як достать тепер? Як достать? B. Inventory. Нічого. Все, я больше не змогу ловить рыбы. Теперь я мушу медведем займаться. Что тут у нас? Someone left their clipboard out here. Huh. It could have been one of the Fish and Game folks. See if there's a name or a credential or something. I can call it in. Опа. Що там? Нікі дати. Може, гэта biologist What? нікі? It's... Holy shit. What's going on? You didn't Опа. actually find a bear, did you? Someone has Ніхто їх written down підслуховує. what we said to each other, have been saying. That doesn't make any sense. I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you, not in the same way. No way. Would you Wait, kill hold Paul on, Mercury? something's out here. Ні, стоп. I'm worried. Я чомусь боюся, що You гэта didn't медведь, find нібито. any mushrooms, did you? I mean, they can be fun, but also, you know, devastating. Regardless, Ніхто just let me know, підслуховує. okay, Buckaroo? Радіо. I don't know why I just called you that. Почекайте, дайте мені, можна гэта почитати? Ні, не можна. Тільки так. Древо, пожар, рибка, biggest fire, 6:31, 4:07, 4th of July. А сегодня который день? Would you kill Paul Mercury to bring back Jimi Hendrix? Absolutely. Me too. Me three. Кошмар. What's your favorite music? Inudil relocate. Так, ясно. Гэта пакуль схаваць. Я не могу больше поглядеть гэтага. Окей. I found a walkie-talkie out here too. Okay. It's going shit. Fuck. Henry? Are you there? Снух паскуда. What happened, Henry? I got hit in the head, punched or something by someone. Are you serious? What the hell is going on out there? I don't know. Jesus Christ. Jesus Let me get this Christ. straight. You found a clipboard with, what, transcripts of our conversations? What else is on it? I don't know. It's gone, along with the radio of theirs. Somebody out here could have just killed me, Delilah. I don't... What the fuck is going on? What's Wapiti Station? I don't know. I saw the name Wapiti Station right before I was cold-cocked. Does Wapiti Station mean anything to you? Wapiti Meadow. Maybe it's Wapiti Meadow. It's on our maps. It's not too far from where you are right now. It's where you saw that damn fence. It's north of the lake. It looks like there should be a North of the trail lake. somewhere on the north shore of Jonesy Lake. Ага. I'll start hiking that way now. God damn it, my head. Ну холера, ну Are you паскудник. sure you saw what you saw, Henry? Maybe you pissed off some more campers and they came back to sucker punch you. Ти шо? Не чуєш? This just seems like a Yeah, misunderstanding people or something. listening. Are you sure you were actually attacked? There are people listening to our conversations. The person or these people were hiding in the bushes down here. What the fuck, D? Уже I ди. don't know, Henry. This Не на... sounds ну это.
Yeah, and you're not the Інтимне one who ніяке. just saw our words on a clipboard out in the middle of nowhere. Those words were from 2 weeks ago. I know they were. So what's to say that they don't have transcripts from 3, 4, or 5 weeks ago? Our entire relationship, friendship, our whole summer. Someone is out here with a walkie-talkie taking notes and talking to God knows who. What do you think is going on behind that fence? Apparently a lot of following you around taking notes, which is unfucking believable, Henry. Yeah, you're telling me. All right, I'm on my way to Wapiti Meadow. I'll let you know what I find. Okay. There's got to be a reasonable explanation. Also, I'm gonna call around and see if anyone's had anything weird happen to them or seemed spooked. I don't want to make this bigger than it is yet, you know? Yeah, understood. Yeah, okay. Hike safe. Okay, I'm at the fence. I don't see anyone around, but I'm not sure I can get past it. How big is it? Big. It goes off in both directions. Acres. Кошмар, їм же не треба наоборот What the fuck is розмовляти. going on out here? Whatever it is, someone doesn't want anyone to know about it. Sometimes Опа. biologists will cordon off a little area to study flora or whatever, but that's Wapiti only a few square feet Station. usually. That's not what this is. Well, see what you can do to get past it. Looks like This goddamn place Area is crazy. 51. Maybe they've got aliens. That'd be exciting. Yeah, we'll see about that. Так, report the And gates. what are the odds they left the gate unlocked? Pretty low, I'd imagine. Це ж максимально тихо. Опа. Опа. Ой-ой-ой. А что? А. Яшчэ раз паспрабуем. Не выходзіць, не выходзіць. Можа яшчэ раз. Толькі ламаюцца камяні. Не ламаюцца. Недзе тут. А, не, гэта гейтс. Гэта весніцы. Хацеў запытацца, а што з паламанымі весніцамі? Падаецца нічога. Што ж, I Look, can't I'm get in. not going to be able to get into this place. Shit. I don't know how long I can dick around out here until someone notices. God, if you were an actual firefighter, you'd have that gate down in 2 shakes. Hey, actually, Touche. those guys doing the controlled burn, Sorry. they might be able to help. Where are they? Beyond Ruby River, Opa. there's a scout camp. They burned a line a few days ago that should let you hike right to them. Well, that's great. If they haven't left, they're probably the type of guys who would help you get through that fence. Окей. Ага. Мне ўсе гэтыя скрыні падпісаныя. Я толькі цяпер заўважыў. Ну, падаецца, я іх усе ўжо прагледзеў, апроч тых, которые там пры рацэ. Окей. Тады трэба і праўда бегчы на поўдзень ракі. Ну, гэта паскудства нейкае. Што гэта? Падслухоўваюць нашыя размовы. Нашых размоваў. А як выйсці адсюль? А які сюды прыйшоў? А, вось на вяроўцы. Дай. Працуюць за нейкім плотам. Кошмар. І яшчэ мядзведзі тут ходзяць. Што это за туман нейкі? Гэта кветачкі? Прывідныя нейкія кветачкі. Так, ці быў я тут? А тут я не быў. 1, 2, 3, 4. Такое пачуццё, што, магчыма, адна з гэтых скрыняў не будзе... Ой-ой-ой. Могу што-нибудь сказаць? Не магу. The Fourth State. Не чытаў. Мне падаецца, што пад канец гульні будзе адна скрынька, которая
Old Sweater. Не могу забрать. Которая не будет с паролем 1234, а будет з нейкім іншым паролем. Не могу забрать Old Sweater. Note. И не могу ничего сказать Делайле. Окей. Роня. Так. Я з дрэннымі навінамі з дому. Таму so hopefully they let me out of here for a while. Не падаецца, нешта прапусціў. Адкуль яго мусілі выпусціць? Who's to say though? Budgets being what they are. А, я так разумею, з гэтага, з вежы. А, не, ён жа быў рэйнджерам. Кошмар. Значыць, я з дрэннымі навінамі з дому. Нарэшце яны мяне выпусцілі на крыху, але у любым разе іхныя бюджэты ёсць там, дзе яны ёсць. Дзякуй Дэйву за такую цудоўную інфармацыю. Ты атрымаў маю нататку пра тое, што у Вэпці шэрыф не вельмі усцешаны мною, але я не ведаю. Але не ведаю. Магчыма, я перарабіў штось гэтае. Я б хацеў, каб ты быў тут. Думаю, што у цябе там усё добра. Deva, PS, amigos in Spanish and professionales is Italian. А, не, значит, я ў правільным парадку чытаю. Amigos, окей. І што за... Нічога не зразумеў. Записываюся на курсы ангельскай мовы. Так. Вось мне цікава, а вуду маю забралі? Чым я рыбу лавіць яму? Маю одну рыбку, милую. Ай, у нас же дзяўчаты зніклі, боже мой. Вось цікава, ці расказаў Генры штось паліцыі. Ці ўвогуле паліцыя ў яго штось запытвалася? Спадзяюся, што запытвалася. О, боже мой. Гэтыя басы. По мне аж на мурашыкі прабеглі. Мурашкі. Так, недзе тут была вяроўка, падаецца. Ці мне трэба ісці куды? Куды мне трэба ісці? Мне падаецца, трэба ісці да соснаў, вяртацца дамоў і праз дом ісці на раку. Hey, I called around. Things seem normal with everyone else. Should we call the cops? Should we call the cops or the Forest Service and let them know this is going on? Don't you think that would sound, crazy? Yeah, it is crazy. We have to tell someone. Tell them what, Henry? Tell them we're being stalked and you were attacked and we don't have any proof? I don't know, tell them we're being bothered or something. Henry, Ну хотя б так, хотя б папярэдзіць, што такое ёсць. Okay? And if I give off even a hint of cuckoo to my bosses, they are never gonna let me come back out here. Do you understand that? All right, Delilah. I'm headed toward the camp anyway. Okay. О, Keep your radio крінж. close to you. About my radio. What you just said, keep my radio close to me. Yeah? Before I got attacked back at the lake, I saw a radio on the ground, kind of like the one I used. And? Do you think that maybe someone was, I don't know. What? Intercepting maybe our intercepting frequency. our frequency with other radios or something? Henry, It's just a thought. I don't even know how you would do that. Yeah, well, you sound worried.
No, I'm not, okay? Let's not spin out of control. Just keep hiking. Whatever you say, boss. Делайла нейкая гэтая. Ну, тут можна зайсці ўніз. Але, падаецца, не трэба. Ці трэба? We don't know what's going on yet, but I don't have Можна a good туды feeling. схадзіць. I don't like feeling vulnerable. It's not like you can just call the police. I was thinking about the Goodwins. It just struck me that if anything weird like this happened to them, happened to Brian, just how scary it would have been. Мне на S трэба ісці. Так, стоп. His dad could protect him. Што там было? Я все прослухав. Hey, maybe he'd actually enjoy it. You know, spies, На taking S. notes, Іду на S. walkie-talkies. Whole thing might actually be fun if you're too young to realize how creepy it is. That's one way of looking at it. He's fine, Dee. It was 3 years ago. He's in high school now. He's on summer break. Yeah, you're right. You're right. Wow, there's an old, I think it's called a medicine wheel out here. Yeah, it was made by Crow American Indians hundreds of years ago. There are lots of small ones. Have you ever been to Medicine Wheel Monument over in the Bighorns? Well, I sure haven't. Well, it's worth a 3-hour detour on the way home in August. Neat. I'll keep it in mind. Вось, караці кажучы, трэба паліцыі сказаць у любым разе, нават калі няма гэтых доказак, то трэба сказаць, каб наступным разам, калі кагось ударылі, то ўжо гэта не было, што яны такія: ой, ну я не хачу казаць, таму што я буду выглядаць дурны. Ты які дурны? Калі ў вас перыядычна кагось б'юць у лесе, гэта не норма, гэта праблема. That's not right. Так, осторожно наливаю гарбату. Гэтым разам нічога не праліваючы. І мы прыйшлі на пажар Делайла. I found where they did the controlled burn. I can hike right through here now. Yeah, normally they wouldn't do that so close to a body of water, but I think they're extra worried about a fire jumping the river and burning up to 2 forks, now that there's someone in it. Well, I'm extra appreciative of that. Let's see. The scout camp is southeast of the river. There should be a pond on the way. Got it. Так, що? What happens if a controlled burn gets out of control? Someone gets fired. Fired? Are you serious? Oh, come Забавно. on. That one was an honest accident. I'm not even in the mood for wordplay. That's how wound up all this shit has me. Так, ясно. Just one stray match protects the forest. Ну, правильно. Что сказать? Так, некий листик. 3 blind rats. Окей. Книжечку хаваем. І нічога больш. Так, што ў нас тут? Яшчэ адзін гэты застаўся. Трэба ісці налева. Налева гэта куды? Гэта на Э. Так. А як прайсці на Э? Ідучы на С. Окей. Угу. Так, знайшоў спаленую штуку.
Але пакуль я яшчэ не хачу знаходзіць, хачу вярнуцца назад. Хочу вернуться по скрыньку. Як вернуться? Не можна вернуться. Не можна пройсці, ясно. Кошмар, я думаю, я пройшов хитрым шляхом, а я пройшов тим шляхом, которым треба було йти. There's some old snowmobiles out here. That's crazy. Looks like one of the poor bastards was cruising across this pond and dumped it. That was not a fun hike back to civilization. Whoa, someone stripped these snowmobiles down to the bone. Huh. And that's weird, right? I mean, I can come up with a bunch of not weird reasons someone would do that out here, but given what's happened, yeah. Yeah, that's weird. That's weird. Так, ось яшчэ частка. Snowmobile. А чи як? There's an old pond out here, not much more than a pile of mud. Do you have it on your map? Yeah, I know where you are. Yeah? Where am I? Fort Болотце. Pond. There used to be a sign up for it, but, well, folks kept stealing it. Because it's called Pork Pond? It's a good goddamn name. That sign would look great in a den, or, you know, anywhere. І ось ми прийшли до лагеру рейнджерів. Кемп Arapaho. Camp Arapaho. Arapaho. Yeah, I am. It's been out there since the 50s. I was never really into the idea of the Scouts. It's something about men organizing boys around their ideals. Never sat right with me. Beware weebelows in large numbers. Beware of anyone in large numbers. Так, не могу пройти през мост. Damn. I'm gonna walk the ravine and see if I can find some high ground to get across. Good plan. Могу? Не могу. Треба обиходити. Подається, тут можна. Ні, ніде бачу тут дерева. Це мені подалося. Що десь тут дерева валялося. Так, ось гайграунд. Ну, гэта не той гайграунд, который патрэбны у сюжэце. Таму мы ідём далей. Угу. Опа, вось тут можа быць дрэва. Напэўна, яно будзе, калі мы будзем вяртацца адтуль. О, і тут. Што ж ты будзеш рабіць? Што за хітруны? Панарубалі дрэваў і не даюць іх імі скарыстацца, каб прайсціся. Пячора. Недаступная. Find firefighters in old scout camp past control burn. Ну я вось кінуць бы штось, каменчык нейкі ў дрэва. З таго боку, правда, таму што калі я з гэтага кіну, яно ж упадзе сюды. Ну. Так. О! Увесь гэты час тут было гэта. О як. Так, ну і трэба адразу паваліць дрэва, падаецца. Так. Broken Bridge. Где тут? Не тут. Так. Пачакай, About the Scouts, пачакай. Пачакай пра скаутаў, пачакай. Damage 3. Chop down. Патрэбны інструмент нейкі. Окей.
Сякерка ці що? Totem pole. Забавно. You ever talk to any of the scouts? No, they haven't been out here in a while, and I generally don't have a lot to say to preteens. Unless it's Brian Goodwin. Well, if forced, I mean, I can make conversation with anyone. Plus, it was sort of fun to hear about all of his nerdy hobbies. Like What type what? of nerdy hobbies are we talking about with him? Like marching band? Oh, no. Like comics, model rockets, wizards and wyverns, you know. Oh, Hey, Ох. thanks to Brian, I can almost recall by memory the armor classes of most dragons. the what? No, you can't. Hey, planar dragon's armor class. Let's see. Okay, no, I believe you. We're good. We're good. Ну, Делайла виглядає, він так добре з нею контактує. Нібито вона ось добре для I його guess these варіант. little shelters are where they keep the Weeblos. For the past 35 years, yeah. Принаймні, покуль вони разом не живуть. Подається у їх добрий контакт. Опа. Yeah, these guys are gone. I found where they were sitting around before getting picked up. Damn. Toilet paper. I found a Ого. little trowel. Maybe I should take it with me. Ah. Use it to pop open New- beers. Wow. 99% sure that's for burying poop. And I already touched it. Well, Ну, я все одно заберу. Опа, мемо. Що таке мемо? Hey, D, they left something behind. It's like a memo from their boss. Next few days, dropping into the thoroughfare on behalf of Dr. Simmons at Wapiti Що за Station. дерева виросло? Poverty Station. Holy crap. Keep reading. Oh, I just thought I would maybe, stop there, let the mystery percolate. My mother always said I would meet someone who'd give me a taste of my own medicine. They're running a research site out there. He was worried about wildfires. Someone is writing down our conversations. And now we find out there's a research site out here that we don't know about? What are they researching? Так, перед тим, як я відкажу, я хочу почитати. Squad Boss Carson, in the next few days you and your team will be dropping... Так, у найближайшие пару дней вы и ваша команда будете высланы у Thoroughfare регіон Шашонскага нацыянальнага лесу. Каб вырубіць Firelines South, спаленую лінію дрэваў пры рацэ Рубі, пішу я вам на гэтым на праве, на дазволе доктара Бена Симмонса з Wapiti станцыі. Ён паразмаўляў з Superintendent, хто б гэта не быў, with wildfire concerns about his research site. Wildfire. Ну, пра нейкія пажары, которые неяк звязаны з ягонымі даследаваннямі. Upon your return, someone from his office will want to speak with you as a part of a wildfire risk assessment of the region. Калі вы вернецеся, return someone from his office. Upon your return, someone from his office. Божа, матка боска. Upon your return. Калі вы вернецеся, нехта з ягонага офісу захоча з вами паразмаўляць пра частку вось гэтага пажарныя рызыкі у гэтай зоне. Я сказаў ім, што вы
што ім няма чаго пра што хвалявацца, і што вашая каманда, ваша вось гэтая вырубка вашай каманды, вырубка лесу вашай каманды абароніць іхныя межы тыя. Все нормально, не хвалюймася. Нават нягледзячы на тое, што нават калі б і не абаранілі, то яны больш за мілю адсюль, так што можна, в прынцыпе, не баяцца, але я думаю, што яны ўсё адно страхоўкі ўжо аплацілі. Дзякуй за вашу службу, Рыч Слюсаренка. Забаўна. І гэта ён пісаў пра... Ну, добра, не будзем пра гэты лес. Так, Assistant Superintendent. Окей, так. Што ён запыталася? I mean, you and I aren't very interesting. Us. They're researching us. You think they're studying you and me? I do. Yeah. I mean, maybe it's about studying two strangers who talk every day. Like, if you put someone in isolation with someone else, what they do. Yeah, that's what I think. Well, fuck that. Цікава. Agreed. I think we should allow Але for не the цікава, possibility that калі this is ти all just a Делайла big ці Генрі. misunderstanding, but God, if you saw what you said you did, fuck, Henry. Ну, Yeah, I saw it. Отпусти мене, So what's треба. next? I'm gonna do a scan for supplies and then figure out a way to get back over that ravine and hike towards the site. Ой-ой. Sounds good. Check in when you can and keep an eye out for anyone following you. Ой-ой-ой, keep an eye on anyone following me. Так, мне патрэбны гэты... А няма сякеркі тут нідзе, не? Толькі рыдлёвачка такая. Цяпачка такая, маленькая. Окей. Як жа не можа ўніз зайсці? Ну добра, будзем рыдлёвачкай для какашак. Не будем. Так. I've got an overgrown trail here, Yeah, that'll happen. so I'm screwed when it comes to getting past it. Screwed until you clear it yourself, yeah. Great. Well, if I come across some tools, I'll add groundskeeping to my ever-increasing list of responsibilities. Окей, а дзе мне іх знайсці? Гэта... Дзе мне сякеру знайсці? Тут я ўжо глядзеў, тут не было сякеры. Так, тут у нас таксама нічога няма. Тут, опа! There are bear traps out here in the scout shelters. Опа. Scouts are stalwart prey. That's messed up. Ой. Гэта той самы хлопец, который знік. А што наступіць, калі? Не можна. Ну. Так, рыдлёвачкі я ўжо не маю. Пасткі на медвядзя праверыць не ўдасца. А, вось сякера тырчыць. I found an axe. If one of the crew left it, that thing is actually called a Pulaski. It looks like an axe to me. This thing will be a huge help. For both getting through the backcountry and getting through that fence. Yeah, I'm out of here. Ось так. Мне здаецца, можна было не так патасна гэтае рабіць. Але ўсё адно як Тор справіліся за сваёй задачай. І акуратненька цяпер. Чоп-чоп. Оп. Оп. Толькі мне шчыра кажучы, здаецца, што трэба з іншага боку біць дрэва. Ну, тому што яно ж будзе падаць там, дзе дзірка больш. А дзірка больш з таго боку, з которага мы б'ём. Ну окей. Так, гоп-овер. Оба. Ось такія. Акрабат. Так, і цяпер мне трэба вярнуцца вось сюды. Праз гейт. Ой, в сэнсе, да гейту гэтага. Так. Як бы туды прайсці ўвогуле? Як прайсці да гэтага 307-га? 307-я скрыня. I had a thought.
Let's hear it. You heard someone in the bushes. Yeah. Okay, so let's assume we're being tailed. Or you are, at least. Where are you right now? Just on my way back, in and out of trees in the middle of nowhere. Do you see anybody? No, Nie. definitely not. All right, so tell me what you think of this. Did you just cough? No. Did you just cough? No. Oh, fuck. Fuck. There isn't any way someone, like, another lookout could be on this line, is there? No. Not without tapping our radios. Well, what about when I heard you talking to someone else? I just left your line open. That's not what this is. Get in your tower, shut the door. Don't leave and don't use your radio. I'll call you. Understand? I will call you. Не, я ж не... Не. Я не паспеў, ну вось як, што ж за паскуда ты, Дэлайла? Thoroughfare Tower, this is Two Forks calling you for the, 50th time today. The Якія ў June яго fire валосікі continues маленькія to на move in a ножках. southerly fashion. Delilah, for fuck's sake, answer your radio. Hello, sunshine. Sorry, went out for a little bit. What can I do you for? Are you Are kidding you right kidding? now? Did you not stay up all night knowing that someone is... I actually slept just great. Okay. By the way, I was wondering if your Flora of the Shoshone info poster was still up inside your tower? Що не What? тут? It's just protocol that those stay up. You know, info about your tower, the surrounding tree species, etc. All right. Just, you know, have a look at it. Make sure it's in ship shape. Такое пачуццё, што яна нешта зразумела, пра нешта здагадалася. Так. Examine Flora poster. Flora poster. Гэта вось гэты Flora poster. Okay, yeah, it's up. Why are you acting like this? Great. Just wonderful. Do you see the tree in the top row, second from the left? Sure. It's the, Є. You don't need to tell me, just internalize там it. було It's a row? great tree. First And there's row. an area called that tree's name in your sector that maybe you should take a midday hike to. Maybe. Cottonwood. Oh. oh, yeah, okay. Maybe I should go for a hike. Nothing like an afternoon in the Rockies, I tell ya. Radio me the moment you get there. Фак. Нібыта нешта дрэннае. Whoa, the June fire isn't going anywhere, huh? No, that's why those guys came out to burn that line. It's at the stage where all we can do is pay attention to it. They're not gonna try to put it out? Not yet, apparently. Шо? А навошта мне туды? Каб весела было? Ну што ж, гэта весела. Так, ідзе Cottonwood Creek. Cottonwood Creek. Cottonwood. Ага. Ёсць. Так. І я б хацеў прайсці праз... Ага. І мне трэба прайсці праз фаер? Угу. Гэта цікава. Так, трэба ісці на S. На S. Угу. Чырвонымі, наколькі я вось ужо зразумеў, гэта тое, дзе я прайшоўся, і герой аловачкам там рысуе дарожкі. The June Fire. Альбо
The Delilah Fire. Як я прапанаваў яго назваць. Так, нідзе тут не можна. Тут можна. Ой-ой, ты ж, що за краном? Так, дзе? Там, дзе трэба. Зараз забяру гэтую штуку. Стоп. А я думаў, што ён будзе тут. В агонь у сэнсе. Вось жа чорным, я думаў, пазначанае сухое дрэва. Jump. Так, і што ж тут у нас ёсць? Jane Eyre. Пакуль сюды пакладу. Old toilet paper. One chance to die. Туалетная паперка. Туалетная паперка. Напэўна, ёй можна ляжаць на гэтым, на зямлі. One chance to die. Цікава, ці гэта запраўдныя кніжкі. Так, і тут яшчэ... Вось, што тут ёсць. Так, Рон. Really wish the powers that be could issue us radius that didn't suck ass. Боже, з кожным паведамленнем яны ўсё больш і больш develop their language. Так. Really wish the powers. Направду хацелася б, каб... А, піша Дэйва, піша Рону. Really wish the powers that be could issue us radius that didn't suck us. А, спадзяюся, што нашыя кіраўнікі, напэўна, маглі б даць нам радыё. Ой, якое радыё? Радыёстанцыі? Ці радыё? Ну, радыё. О, дакладна, радыё. Значыць, вельмі б хацелася, каб нашыя кіраўнікі, каб яны маглі нам даць радыё, которое б не смакталі анусу. Можна зразумець яго. Большасць часу я б абіраў перапісвацца на паперы з табою, напэўна. Але кожны раз ўсё адно хацелася б мець магчымасць з табой паразмаўляць проста так. Мая сястра працягвае пакідаць мне паведамленні ў галоўным офісе, але я не думаю, што яна разумее, што я бяру I took the job, so I wouldn't have to deal with her or mom. Але не думаю, што яна разумее, што я, ўзяўшы працу, не буду разбірацца з ёю ці мамаю. Я сяджу ўжо на сваім месцы пэўны час і думаю пра тое, што сказаў, што я думаю пра тое, што ёй сказаць. Але я ў чвэрці шляху, я так разумею, гэта нейкі алкаголь, файфу замест. Сумую па табе, Дэйва. Окей. Што гэта? А, гэта папярэднія рэйнджеры, ўсё. Перапісваюць нейкая сюжэтная лінія, которая, я разумею, прыйдзе да нас у нейкі момант. Напэўна, пад канец, калі мы знойдзем іхныя трупы. Альбо не знойдзем. Што адбылося з тымі з дзяўчаткамі, таксама не вельмі ясна. А хацелася б ведаць. Так, мне патрэбнае куды было? Направа. Cottonwood Creek. А я секеру ўзяў з сабою? Спадзяюся, што ўзяў. Так. Нейкае пустое поле.
Ну вось гэты Cotton, що там? Cottonwood. Падаецца, гэта ён. Захаванне. Зараз Дэлайла скажа штось. Ці я скажу. Так. Я на месцы. На месцы? Пс-пс. Я на месцы. Map updated. Big tree. Дык вось же я. А, ого. Big tree. І правда big. Дык а куди мені йти? Делайла. Go to Cottonwood Creek. Так я ж тут. Anyone? Ну, може не anyone, а Делайла? Делайла? Please. Give me a sign. Give me a radio call. Ці гэта я мусю... Я мусю быў ёй сказаць, калі я на месцы. Кошмар. Нехто там... Я спадзяюся, гэта не лагі і не багі. Опа, Cottonwood Creek. Пачакайце. Што? Няўжо гэта канец гульні? А яны не такія простыя, як я думаў. Пачакайце. Пачакайце. Miss you, Dave. Ну добра. Стоп. Report Hey, cache I'm box. here and I found a cache box that does not open with 1, 2, 3, 4. It's because I changed it. It's 5, 6, 7, 8. Are you kidding me? I was in a rush. А навошта? Вау! Ой-ой-ой-ой-ой. Good. I spent all day getting you that radio. I hiked to a cache box, lied to a ranger, lied to another ranger, and hopefully you are now holding a clean, untapped radio. Hopefully. Holy fuck, Henry, we have to get into that site. Whatever You these people are doing real is on illegal, this. right? Tell me everything right now. All of it. You know what's going on, and you're going to You tell me are- right this minute. Why would you think I know what the hell is going on? I snuck out in the middle of the night and figured out how to get you a new, untapped radio because what, I'm fucking with you? The most important thing, Henry, is that we don't turn on each other. Maybe it's a hidden camera show. Maybe it's just people getting their kicks. Maybe it's... I don't know. Maybe you're not real. Maybe I'm losing my mind. What? Like Julia. And maybe it's happening to me, and I'm imagining that I have a boss out here and that we're being spied on. Henry. Maybe there was something in the water, or our condo was underneath some power lines, and you, Delilah, you're not real. О, ні. Henry, think about her. If what happened to her were happening to you, you wouldn't even be able to realize it. Okay. Henry, sweetie, I am real and this is happening. I'm as real as the sky is blue. Take a second Sky and is then not call me blue. back. I'm on your side. 308. Okay. I'm all right. I'm headed towards the site. Good. Keep your head up.
Куди? Лопаті Мідоу. Як же вони люблять, каб я походив. Пажарня тут. Ён у іншым месцы, окей. Що, може, Делайло яшчэ паразмаўляем? Hey, I just thought of something not great. What is it? I filed a report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back. Why would you do that? What? Why would you do that? I told you to say the minimum and just keep it vague. I know, and I didn't. I just didn't want to be hassled. And now someone probably has a transcript of that entire conversation. And I've filed a report that's a blatant lie. Oh, and those girls are still missing. Yep. Fuck, Delilah. Fuck indeed. We really need to get to the bottom of this. Я ж казав, Делайло. Треба просто розмовляти з поліцією. Ну, у таких моментах. Тепер вас підслуховують. Незаконно. Де я? А яким чином я тут? Ну от не зауважив. Ого. А як я виході там опинився? Ну, неважно. Так, тепер треба йти наліво. Нікі диму в очах. Нічого не видать. Размазанное мыло. Угу. Шма, я тут уже был. На Уэст. А. На Уэст. Хм. Откуда она тут? Не подавался я зел ее? I just heard something. What is it? I don't know. It was goddamn terrifying, though. Well, it could be an elk, or it could be someone trying to get you to radio about a loud noise so they know where you are. Fuck. How about you don't do that again? Окей. Окей. Напружана. Дзе халерная вяроўка, я не разумею. Дзе я ўвогуле? Ж мусіў быць пры рацэ. А, я ідыёт. Ну гэта ўсё тлумачыць. Ой, дзякуй Богу, размылілася ўсё. В сэнсе, ну, перастала быць замыленым. Так. Такое пачуццё, вось зараз нехта абрубіць нам вяроўку. Не, ніхто не абрубіў. Ну тут высока. Фак. Кветочки. А? Слушайте, можно забрать веровочку? Ой, не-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 не. Вверх. Окей.
Так, выйсці да ракі і пайсці ўверх. А што калі тыя дзеўкі дзве зайшлі на тую тэрыторыю небяспечную? Ці можа іх пужалі, каб яны гэта, ну, зышлі з гэтай тэрыторыі. І яны выпадкова, в сэнсе, з тэрыторыі гэтага парку. Пужалі тыя людзі, которые, ось да которых я цяпер іду. А яны ўзялі гэтыя дзеці і залезлі па-за плот. І ўсё. І зніклі. І іх забралі. Так, зноў не туды пайшоў. Ці не, ці туды? Не люблю спінай ісці ў такія моманты страшныя. Калі нехта сочыць за намі нібыта. Тут яшчэ і не можна паўсці на кантрол. Ну, в смысле, на любую кнопку не можна паўсці. Так. Асцярожна. Асцярожна. I'm busting the gate down. There's nobody around, and it's the quickest way in. Copy that. Copy that. На! Так. Кому сказать? Smashed open the gate. Should I try to fix or hide this? No, screw it. Okay then. Screw it. Screw it, guys. I'm going home. Open lead. Пчелка. Так, калі вы спрабуеце дабрацца да доктара Сімонса, ён тут з 15-го, а не, чому он-сайт, не оф-сайт? Ну, окей, напэўна, ён у адпачынку ад 15 жніўня до 15 кастрычніка. Універсітэцкае абмундараванне, універсітэцкі рыштунак, за універсітэцкі рыштунак адказны доктар Джонсон. Дзяржаўны рыштунак пад наглядам Кэта Фердынанда. Ой-ой-ой. Памятайце, гэта кантраляваная зона, і любыя праблемы, любыя спробы сюды залезці альбо нешта разбурыць будуць рапартаваныя нагла. Трэба сказаць. I got stung by a bee. Okay. Is that it? Yeah. Did it hurt? Yes, kind of. Okay, I'm sorry. Ну, неяк дымна тут, дымна. Ёсць што-небудзь? Нічога. Музыка як у гэтым, у Дэт-ноуце. Шытку смерці. Okay, I'm at the site. I don't see anybody around. Lucky for us. Yeah, lucky for us. There's some serious comms equipment out here, wireless stuff. What do you mean? Сховаюся. I'm talking a big 20-foot tall transmission tower. And they can probably listen to whoever the hell they want. They're nestled down in this valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them. Чаму з усіх бакоў чырвонае святло? Таму што вечар.
Увесь дзень хадзіў. Ну можна зразумець, я тут мілямі хаджу. Опа, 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 опа. Акуратна. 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 Що там? Сигналізація стоїть. Now they're doing something with the soil out here too. It's all gridded off. Hey, maybe you were right about the lichens. Так. Оба. Оба. I'm in their main tent. What's it like? It's definitely some sort of monitoring station. Откуда здесь світло? Отсюль. Так, покуль туди не пойдем. I wonder where they are. All of their stuff is here. And they know you're there, so see what you can find and get out. This Так. place sleeps 3. They've got a row of cots here. So they live and work in the same tent? Yeah, it's all one operation. Like us. Yeah, like us. Мак. Что? Что написано? Юла Вайомина. Вайомин. Окей. I found their main monitoring desk. Oh my god, what do you Музика see? зникла. Seriously, at this stage, I'd believe just about anything. Okay. Shit. Got a map here that confirms they're tracking our people's movements. The map's got all sorts of paths and areas marked off on it. There are lines that look like some of the paths I normally take. Are you positive it's you? I'm not sure, but I think so. Ой, потом перестала гореть. There's a box here with a dial. It has a needle, like it measures earthquakes. You mean like a lie detector? Yeah, I'm not sticking around to get hooked up to it. Так. Что здесь еще есть? Мэс. Desk in here is a mess. I mean, it's like someone was in a rush or Пустые. knocked a bunch of stuff over on accident. There's some sort of monitor. I don't know what it does. Maybe air quality or something? Maybe they're keeping data on everything that could impact our moods. That looks possible. This is crazy. Так, барометр. They're measuring the barometric pressure too. Why? Может, потому что они Maybe науковцы? it's just a diversion. I mean, this stuff looks like it just got lifted out of the space shuttle. I have to tell you, if I found out this was NASA, I'd be a hell of a lot happier. Можна зразумець. Так, окей, тады я бяру штуку. Детектор. Нейкі. Про который, напэўна, трэба было сказаць. Што ён зрабіў? Okay, this thing is losing its mind, beeping like crazy. I can hear it. What's it after? I don't know. I'm gonna go find out. Так. Locates any strong signal. Green light equals target straight ahead. Distance light equals strength of signal. Tone source of signal discovered. Яно тут. Яно всередине. Ну.
Что там было? Нехто ключами позвонил. Клипборд. Ну, давай. Okay, so there's a log here that tracks the movement of 4 distinct subjects. You and me? Yeah, definitely me. And I suppose Нічого you не too. бачу про What about the other two? Maybe the missing girls? Like, they're still out here and these people are following them? Maybe. It's possible, right? But then why haven't you seen them? I don't know. We'll talk this over and figure out how to get the hell out of here. Я спробую. Ну. Ну нешта там. Ти кажеш, як забратися, ясно. And there's all sorts of contraptions and shit out here. This equipment is not stuff from the hardware store. Ніж там ще було, не поспів прочитати. Solid Crate. Ну, іду на гук. Ну, не може бути кубок. Може бути кубок? Ні, не кубок. Ах. Ай. Опа. Зараз його ударить. What is it? There's a folder of reports here. Так. Delilah. Reliable, observant, charismatic, selfish, skewed perception of personal history. Never married, no kids, rarely hikes or leaves immediate surroundings, multiple lovers despite long-time partner. Javier. Susceptibility to manipulation 3. Oh my gosh. What do they say? Their assessments about the two. Так. Чомусь тут 10-й тиждень, там подається був 4-й. Comprehensive explorer, keeps to the path, prone to anger, passive, guilty, forthright, got it. Subject overview. Subject has fully engaged supervisor. Trust yet to be scientifically proven. All signs point towards full cooperation. Subject may be aware of test. І он суб'єкт гэтай штуки. Suggest we disengage if subject decides to leave his post. Susceptibility to manipulation 9. Делайла на початку казала, то, що він не подозрає, що тут відбувається. Нібито вона працює разом з ними. Stuff in here about Julia. Нібито... Like what? Stuff I didn't tell you. This is... What does it say about me? You said there was one about me. And it looks like they've been following me around. What I do when I'm out hiking? Jesus. Henry, do you hear me? Says that you and your boyfriend are still together. What? We're not. They're messing with us. Yeah, okay. They are. How do they even know who he is? How the hell does this... I'm so sick of letting these people do this to us. We should just burn the place down. Не-не-не-не-не-не. Think about it. Look, maybe that's what they want us to do. What do you mean? Maybe they're trying to push us to the point where we do something crazy. The grass is dry as hell here. It would go up in a second. Well, now I'm thinking, what if you're right? I just don't think we should do anything that we can't undo. Well, maybe it's not the best idea. Yeah, it's definitely not the best idea. Ah, so fucking wound up! But it's all right. I'm just gonna hike back. We
have the wave receiver, and tomorrow we can figure out what to do. Чаму Дэлайла не суб'ект? Такое пачуццё, што гэта... Такое пачуццё, што гэта... Што яна разам з імі працуе. Гэта проста акторская гра толькі што была. Ну, альбо ён, магчыма, мае рацыю і ён проста атрымаў нейкі разлад псіхічны праз тое, што ягоная жонка захварэла на дэмэнцыю. Не-не-не-не. О, фак. Delilah, there's smoke coming from the site. I just climbed out of there and the bridge collapsed. What the hell happened to you? It's definitely not the best idea. It wasn't me. What do we do? Call it Just in. call it in like any other fire. And what about who started it? What about them? The person who started it? Yeah. We're talking about people watching us out here who are now burning the forest and everything in it around us. I don't know what to do about that. Except get the hell out. Yes, get us the hell out of here. I will. Который быў дзень перад гэтым? 74? Чым піша? Who is listening to us? О, цяпер я карыстаюся ім замест компасу. This receiver just picked something up. What? What thingy? What now? I found a device that picks up frequencies. It's how I found the reports last night, and it's going off now. It just picked up a frequency? Yeah, what could it be? I don't know. You gotta find out. All right, I'm on my way now. You know what I just picked up? No. A fifth of Major Bueno tequila from the creek. Are you drunk? No! I am getting drunk. Ты шо? Не, ну Dee, I don't Дэлайла. want to harsh your vibe, but maybe, just maybe, that's a bad idea. Henry. What? You're harshing my vibe. My thinking is I could stay up all night worried I'm gonna lose my job because of the side fire, or I could not worry and let the chips fall where they may. It's not like there's any proof we were down there. My thinking is I'm gonna follow this wave receiver. Ooh, I like it when you think. Ay. I'll just leave you alone with whatever these thoughts are. Что тут? О боже. Опа. Холера. 452. Dee, I found some sort of supply bag, light camping gear, some clothes, basics, but it was alarmed. I think that's what was making the receiver go haywire. You're okay? It's not a trap or anything? Yeah, I'm fine, but there's also a set of keys here. I don't know why they'd be hidden out here. They say Shoshone National Forest, Cave 452. Is that the one in the canyon? Yeah, Oi. it is. Who the hell took them? And what the hell is in that cave? Okay, let's just think. Says the woman with a half a bottle of tequila in her belly. Maybe they're panicking and we're preparing to beat it. The fire has them spooked, and we have new walkie-talkies, so we have the upper hand. Yeah, well, it's hard to feel like you have the upper hand when you're standing in the dark in the middle of the woods. Oh. Well, you're back in your tower.
Maybe you need a drink too. I'm not in my tower. I am looking at a man standing in your lookout. And Что? it's not you. It is not me. Oh my god, go. I'm going. А не могу? Давай, давай, чоп-чоп. Там же темно, нікого нема. Треба було запалити світло. Ой-ой-ой. Тихо поднимаемся. Аккуратно. I don't see anyone up here. He was just there. Left a cassette player taped to my damn door. А, I don't even know what to say to that. Well, let's see what's on it. угу. It's a tape of us talking down at the site. It sounds like it was recorded from somewhere nearby. Oh, Jesus. Yeah, and it sounds like we were the ones who burned it down and that it was your idea. No. We are screwed. No! Так, Делайла, стоп, Dee, стоп, just стоп. don't freak out, okay? Don't freak out. Спокойно. Oh my god, what the fuck is happening, Henry? Так, нешта я расхвиляваўся. Зараз прыйду. Калі яно заладуецца, праўда. Мне падаецца, ім трэба было записываць паведамленні. Hanover? So your little bender isn't looking like such a good idea under the light of a new day, huh? No, it isn't, but that's not it. Someone claiming to be Henry in Two Forks called a lookout in another sector early this morning and said that I knew what caused the Wapiti Meadow fire. So I just got off the horn with that lookout who's wondering what I know, or that I'm an arsonist, or that I'm fucking losing it. Furthermore, I bet you don't have the only tape of us from last night, so someone has evidence to back it up. We need to find out what someone's been keeping in that cave. I'm going down there now. We don't have a lot of time left out here, and if we don't find some fucking answers, when they lift us out of here, it's gonna be in handcuffs. Окей. Зараз буду.
Так. We just stick together. We have to stick together. Okay? Keep our story straight. From the first day with those girls to the person breaking in on our conversation, everything. We gotta be honest and consistent. Yeah. I suppose you're Холера, right. фак, що I ж? know. З гэтым пажаром так дрэнна. Так, я маю пайсці ў пячору. Гэта падаецца на ўсход. А я маю ісці на поўнач. Паўз туалет. Дзе туалет? Вось туалет. Можа хтось тут? О! Так. Цікава. Пойду я отсюда. Так, окей. Мне падаецца, што ў пячоры нічога не будзе. Альбо нешта будзе, яны ж пакінулі ключы. Яшчэ одна камера. Hey, you didn't actually make that call, right? To the other lookout? It just stuck in my craw. I let myself imagine how fucked I would be if you'd been lying to me. But now that I asked, I kind of just wish I hadn't. Of course not. Of course I didn't. No way. They're trying to pit us against each other. Yeah, you're right. That's not gonna happen, though. Thanks, Henry. А як про... А. Угу. А ключ... Я могу забрать ключ? Где он? А, подается, забрал. What the hell? Delilah, someone locked me in the cave. Is this thing working? Delilah, send someone to the cave, please! Can't get any damn reception. Jesus, this is a big cave. А вяроўкі не можна тут прывязаць? Use Pulaski. Squeeze through. Нешта мне падаецца, што вось так ламаць камяні ў пячоры гэта вельмі небяспечна. Так лепей не рабіць. Jump. It's freezing in here. Так. Ой-ой. Што гэта? Гэта цень. Drop down. Drop down. Вышел. Куды? Hey, are you there? Yeah, what is it? What did you find? Nothing yet, because someone tried to trap me in there. You saw someone? No, someone slammed the gate behind me and then ran away. Mm. I found another way out, but if I hadn't, Jesus! So you didn't find anything? No,
There's a spot where someone had sunk an anchor, but the hardware's gone now. I don't have any climbing equipment. I just have my ropes. I'm gonna hike back to Two Forks and see if I can find anything that could double as an anchor to use in the spot. Well, that doesn't sound dangerous. Ой-ой. Delilah, I just found an outcropping that someone was using as a little fort. I think it was Brian Goodwin. Really? Yeah, he built himself a real castle. Дитё Bunch of некое. rocks stacked up. He made a wall and a perimeter. God. Yeah, that's perfect. You know, maybe he made it because he was afraid of them. Whenever I think of Brian possibly going through this crap, I get sick to my stomach. Yeah. Sorry. He was in the middle of really sprucing up the joint when they left. Cosmic Book. Это аккурат тое дитя. He'd hide out here to read comics. The Black Band, his grief is his enemy's sorrow. Тое, что тое Everyone дитя this guy любило. loves gets killed, so he honors them with a black armband which gives him superpowers. Well, that's fucking dark. It's a little weird that he'd just leave so much of his stuff out here. Well, maybe they were in a hurry when they left. Like I said, he wasn't supposed to be out here. Yeah. They almost got busted. Brian liked to go out on the railing of the tower and wave at the planes that dumped water on fires, and I got a call because someone thought a kid was up in Two Forks. I lied and just said it was Ned. If I ratted him out, they would have been forced to leave, and I don't know, I guess I just felt like I was saving him from whatever shitty life Ned was gonna bring him back to. Not that it ended up mattering. There's a ham radio schematic here, something Brian was working on. Yeah, I think that was the one thing Ned did do with him. You know, tinkering on stuff like that. Угу. Угу. Окей. Веровочки. Ці не веровочки. Не веровочки. Штуки для наметику. There's also a postcard here from Brian to, I guess, his neighbor. What's it say? That he's with his dad and sorry he can't mow his lawn this summer. Oh, gosh. And also he was worried his dad didn't know when school started. I'd say that's a lucky break if I were him. Yeah, that doesn't surprise me. Ned didn't really seem like a, with it dad. Шановний пане Заклеру, я з твоїм батьком у Ляндери Уайт, щось там. Тут доволі ладно. Мой хто там? Батька? Батька скончив... Твой батька скончив... Фішт, боже, не фінішт. Ловіў рыбу ў месцы, называнае Сінкс каньён. Большасць Вайомінгу выглядае як дом у Небрасцы. Але but then there are mountains and woods. Але тут даволі гораў і можа не ведаю, чаму тут бат стаіць. Але даволі шмат гораў і лесаў, калі ты далёка пойдзеш, калі ты выйдзеш далёка. Я выбачаюся, што не магу mow your lawn, напэўна, пакасіць ваш газон гэтым летам, але я спадзяюся, вы знойдзеце іншую добрую асобу, которая зробіць гэтае за мяне. Вы можете написать вы можете отказать на паведамленне и сказать моему батьку, калі школа пачнецца, потому что я не думаю, что он ведае. Ваш сябар и сусед Брайан Гудвин. There's some grade A dork contraband here. You found his pocket protector?
I found I guess, a data sheet for one Gladius Silva, half-elf, armor 7. Classic wizards and wyverns. Амаль D&D, напевно, у гэтай гульні. Huh. Brian stole his dad's climbing gear, his anchors. That's convenient. Yeah, it is. I think he was gonna hide them in a cash box or something and never got around to it. I mean, he left a note for a ranger to find them and send them back to him in Nebraska. Because he hated climbing? Yeah, it sounds like Ned was pushing him, and pretending to lose his anchors was the easiest way to put a stop to it. I hope it worked. God, what an asshole. Yeah. Man, that is the sort of thing that would have caused me to catch a beating growing up. Yeah, well, I wouldn't put it past old Ned. Шановний рейнджеру, вітаю. Моє ім'я Брайан Гудвін. І калі вы знайшлі гэтую цыдулку, напэўна, яна будзе з наборам для скалалазання, я спадзяюся. Ці маглі б вы мне... Ой-ой, я гэта... Карацей кажучы, ці маглі б вы мне зрабіць a favor і, калі ласка, вярнуць гэтыя рэчы мне, Брайану Гудвіну, поштай. Мой адрас такі і такі, у Небрасцы, вось так. Калі вы скажаце мне сваё імя і адрас, я вышлю вам узнагароду за гэтае. Вы, магчыма, цікавіцеся, чаму я пакінуў гэтае тут. Ну, гэтыя рэчы майго таты, я не хацеў, каб ён іх згубіў, страціў, напэўна. Але я не хацеў больш падарожнічаць лазячы. Таму я падумаў, што лепей прыкінуцца, што я іх згубіў. Але калі вы мне дапаможаце вярнуць іх назад, то ўсе будуць шчаслівыя. Дзякую за ваш час. Дзякую вам, рэйнджеру, Брайан. Узнагарода будзе добрую. Окей. Так, і што тут? Old pillow. He made the place pretty comfy, too. That's an achievement. Yeah, at the expense of what are probably stolen pillows. That little shit. А як? А ніяк? А, вось так. Хитро. Може вернуться у печору? Ці у мене задання... А, я мушу обійти тепер гэтую штуку і вернуться у печору з того боку. There's got to be something. Why else try to kill me? Нечто докладно I don't know, есть. really. I mean, we got to find out. What do you think? Whatever it is, they don't want you telling anyone about. I mean, they closed the door when they could have just... bashed your head in with a rock or chopped you up with a... Are you serious with this shit right now? a hatchet. God, are you sure you want to go back in there? Ні. No, I think I'm probably good. Bring on jail. You'd probably just get probation. I'd be the one stuffed away in the Lusk Women's Prison for the next 10 years. Навошта камусь іх падстаўляць увогуле? Ну тыя дзеці. Ну няўжо тыя дзяўчынкі? Oh, also, those girls turned up. Looks like you didn't kill them. Nobody did. They took some farmer's tractor for a joyride down in Riverton and, landed in jail. Damn it. Those girls really did a number on you, huh? No, I'm glad they're not dead, but it also means that they weren't a part of what's going on. Yeah, I suppose you're right. You just have to keep searching. Yeah.
Так. Я сачу. Я сачу за дзвярыма. Ох жа гэты геймдызайнер так зрабіў, што... Што? Што тут немагчыма паглядзець? Хітрун, ось хітрун. Ну окей. Ну цікава, што рабілі тыя людзі, пакуль Генры абыходзіў пячору. Так. Ага. Напружвае вось гэты колер чорны, нібыта гэта кроў на пачатку падаецца. Так, плюс, што тут можна падняцца назад. Ah, shit. Are you... Oh, God. You're Brian Goodwin. God. Poor kid. Не, ну... You fell. Your stuff gave out. Poor fucking kid. Фак, ну... Ну як так? Што ў яго? Я падумаў, гэты Natural One на кубіку. Окей. І навошта яго сюды завялі? Каб ён пабачыў Брайана? Брайана гэтага Гудвіна? Дзіўна гэта неяк. І пасля яго тут гэта зачынілі за ім дзверы, которые чамусь аўтаматычна яшчэ і замыкаюцца. Некая зусім дзіўная гісторыя. Так, куды? І што? Так, і я думаю, трэба ісці. Что за анімацыя была такая? Кропельки падали. Боже мой. О, фак. Hey, D. There you are. I've been worrying my ass off. Sit Hey, down. you, might want to take a seat. I've been sitting this entire time. I'm almost always sitting. What's wrong? The only thing in the cave was a body. A body? God, what a mess. Delilah. It's Brian Goodwin. Gotta be fucking kidding me. How does that... What? I don't... How? Climbing, I think, or made to look like a climbing accident. Mm-hmm. Фак. Whoever is out there did it. They killed him. Can we just put this stupid shit aside for a minute? That boy is dead. He was just a sweet kid. They didn't kill him, okay? Why kill a boy? Окей, я згодна. I don't know.
Неправильно кнопку натиснул. О, не, стойте, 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 стойте. I'm sorry, Delilah. I'm so sorry. He'd be alive if I'd told someone he was out here. I don't know where he'd be, but I can assure you it would not be rotting at the bottom of that cave. There's nothing to say. Hike back. I think we're leaving tomorrow anyway. 79-й день. Конец жнивня. Не конец. Перед конец. 10 дён подається до конца жнивня. Pack up belongings. Окей. Это что за гуки? You see that plane? Геликоптеров. No, I was just busy packing up. Well, there's gonna be a lot more. The service says this thing is 2% contained. Well, is this the June fire or the site fire? Or... The two fires merged into one unmitigated disaster. They're renaming it after my lookout. You about packed up? Shouldn't we talk for a sec, you know, about things? About what? Стойте. About how all this stuff is connected. The surveillance, the Goodwins, Brian's death. Look, I don't know what to say, okay? It's like the universe cooked up the cruelest thing to have happen. Does it connect to everything else? I don't know. I don't know if I even want to. Of course you do. There's got to be a reason. Does there? Maybe. Maybe not. Что пикнуло? I wouldn't even know where to begin. Well, fuck. For starters, I guess you could find the source of that signal. Holy crap. Yeah. Oh my god. We don't know what it is. It could be nothing. Yeah, it could also be whoever was listening to us, whoever made the tape. Okay. Yeah, look, you should pack up everything you need in case we get the call and you can't come back. All right, look, if something happens, Toilet I'll paper. remember you. Може гэта am пастка? I walking into a trap right now? I hope not. I would much rather remember you from a bar somewhere and not a jail cell. Please find who made that tape. Делайла. Што ўвогуле адбываецца з пажарам? Чаму ніхто не тушыць? Я вось гэтага не вельмі разумею. Які сэнс увогуле ў працы нашай, калі мы папярэдзіўшы, што пажар, кстати, не папярэдзіўшы, а сказаўшы, што ёсць пажар, ніхто нічога не зрабіў. Дзіўна гэта неяк. Так, не сюды. Там, дзе ўсё пачалося, так? Там, дзе дзяўчынкі будуць. Кстати, былі. Добра, што з імі ўсё ў парадку. Southwest. Так, вось мы выйшлі на гэтую штуку. What's your status? I think I'm getting close. Alright, well, I just got word that they are coming to get us. My place. You sound worried. No, it's just... Brian? I'll coordinate with the evac team and let you know when to head towards the tram. It's north. Far. Past where you found that cut back in May. There's an emergency tram out there that will let you hike to the rendezvous point at my lookout. Зараз там на тым гэтым пяньку будзе ляжаць штосьці. Стойце, нешта вельмі блізка.
Генри. Someone left a rope for me to climb up. I'm down near the lake. How do you know it's for you? There's a tracking collar tied to it. Someone was leading me here. And there's another tape. Oh my god, Henry. Послухаймо. Yeah, hi, Henry. Hey, you better find this before it burns up. Що таке? We're causing each other a lot of headaches. Що Now відбувається? I gotta go stake out a site that's as fit for living as the one you're about to find. Не контролюють тіло Get it свого. when you see it. You can't blame me for keeping an eye on you. Not after bumping into you back in May. Down by the cave, for croc's sake. I've been up here for 3 years. I kept it cozy. Winters are harsh as hell, and I ran out of books. But I got that antenna rigged up, and Delilah, she's a record you don't gotta flip. I kinda get why Brian took to her. About a week ago, I stopped worrying about you finding anything out, and that's right when everything went shithouse with you two. You guys don't know anything about having kids. All right, nobody knows nothing. It ain't Andy and Opie walking down the lake to fish every afternoon. It ain't Mayberry. But you gotta know I didn't kill him. All right, we were climbing. I was teaching him. Brian was uneducated in the way to do anything. He just fucking didn't sink his anchor the right way. You know, I thought about going back, having to answer questions, and having to get him put in the ground, and I didn't see the point. Don't come looking for me. Sorry about your wife. We found the surveillance operation. Okay, what does that mean? What is it? It was Ned Goodwin. He was the one listening to us, just him. Ned Goodwin. He made the tape? Yeah. He's gone. Deeper into the Shoshone. He doesn't want anyone to know he's out here. Because he killed Brian. Because he killed his fucking son. He's got a survival bunker with radios and everything. He made it all up. You need to get back here. They say the helicopters are making rounds. Okay. He wrote down everything he did to us. And everything he did every day. He was scared shitless. Huh, I bet. Угу. Goodwin was the one who wrote the reports I found at the site. Ну, широ нечакана. Про себе? Стоп, про себе. А, не, про этого. Про Генри. 3 гады він ось так жив. Баби, шкарпетки. Гэтыя рэчы, которые... І ягоныя запасы. You should Так, see some of the Варштат. stuff he was working on. I guess he had a lot of time on his hands. This boombox looks familiar. He was rigging up stolen batteries to keep his stuff going. Ну гэта ўсё адно няправільна. Тое, што ён... размаўляюць праз радыё. Няправільна, што ён не паведаміў пра смерць сына. They drunk again. Мгм.
He's got a radio base station up here. He was listening to us on that. I'm sorry. I don't know what to say. I don't know what you want me to say. We're in the middle of a fire that is at 22,000 acres and growing. Fast. It's gonna burn all of this up. Well, take a picture if you're so keen to remember it. You're Верно. not. I don't know. А хто дзяўчатаў? Няўжо таксама гэты дзядзька? Нед. He had quite the view. Ну і што, цяпер вяртацца? Я так разумею, ну цяпер я зразумеў, чаму такі пажар. Гэта праз тое, што там ужо сухая трава была. І кажы, не кажы, а я так разумею, ўжо было позна. Каб нехта тушыў гэтае ўсё. Ой-ой. Ой-ой. Трэба вяртацца праз пячору ці што? Праз каньён. Выйсці і направо. Выйсці і направо. Угу. Шкода. Ну. Цікава, ці вось так выглядае лес, калі ён гарыць. То бок, ну, ягоныя часткі, которые не гараць. Таму што я вось напрыклад не разумею, гэта іскаркі лятуць, ці што? Delilah, I think it was an accident. I don't think Ned meant to kill him. We don't know what happened for sure. Ned wanted his son to be able to climb and do the sorts of things he did himself, but Brian couldn't. And how'd that turn out, Henry? Sorry. God, it would have been so easy to tell the truth and have him sent home. I can't stop thinking about it. You Don't didn't blame do anything yourself. wrong. Всё добре. Yes, I did. And now I've got to decide whether I tell people that he's down there so they can retrieve the body or not. And if I do, I'm going to be asked about Ned Goodwin. Ты просто расскажи, ну, Делайла. Dee, Успокойся. Oh, fuck. is that a helicopter? Yeah, hold on. Hey. No, there's one more. Yes, here, yeah. Yeah, he's coming. Okay, 1 second. Hey, they're here, but they're making rounds. They'll come back. I think I'm gonna go with them. Wait, Почекай, почекай. just wait, okay? I'm not that far. Henry, they're here. They're waiting right now. Ну, почекай, стой. Henry, I don't want to meet you and just sit here in a dead boy's shadow. Okay, I don't want to do that. I know that sounds harsh. Okay, I'll wait. I'm not far. Дякую, дякую, дякую. Okay. Ой-ой, Делайлачка. Ну, гэта кашмар. Гэта вельмі сумна.
настолькі дзядзька быў неяк паглыблены ў свае, напэўна, у віну нейкую ён адчуваў, нейкі гнеў на сябе, што ён не змог пра гэтае нікому расказаць і проста пастанавіў знікнуць. Але навошта ён спрабаваў падставіць, навошта ён увогуле падслухоўваў? А Дэлайлу ён падслухоўваў таму, што яна сябравала з ягоным сынам. Окей. Ну, гэта робіць сэнс. Але гэта не робіць рэчы менш сумнымі. Так, трэба ісці палкамі. Я падаецца не сюды. Так, тут я быў ужо. Ага. Six feet down under. Нічога ж новага тут не было, так? Окей, значит, падаецца, куды сюды ішоў. Угу. Тут былі дзяўчынкі. Дзве. Адрамантаваны гэты дрот. Прыемна. І майткі забралі. Так, куди тут ісці? Налево, все правильно. Ну вось. Я не вельмі увогуле разумею, што зараз будзе. Таму што, напэўна, па-першае, як мне дайсці туды ўверх, не вельмі адчуваю. Недзе тут трэба уніз пайсці, але дзе тут можна зайсці, каб не ўпасці? Так, ага. Дакладна. Все разабралі. Таму што, напэўна, Дэлайлу будуць гэта дапытваць. У тым сэнсе, што яна мусіць расказаць. Халера, цяпер пайшоў не туды. У яе запытаюцца пра пажар. Не раскажуць пра тое, што гэта зрабіў Нед. І што, і проста будуць шукаць Неда. Hey, I'm at the evac spot near the ravine. Delilah, are you there? Delilah? Дэлайла ўжо паляцела. Брайна вельмі шкада. Так.
Мапы няма. А дзе гэтая штука, на которой я прыехаў? Просто цікава. Куды гэта вядзе? Нікуды. Ясно. Так, знак рэйнджераў ці нашых наглядаў. Туалет. Супер. Можа, што тут цікавае? Have a good time. Ой, кветкі. Міла. Oh, God, it's a nightmare out there. Hello? Delilah? Damn it. Что можно было поглядеть? А, двери. Гамбит Люциена. 1001 кроссворд. Так, слухалки. Hello? Is anybody there? Hi. Yeah, it's me. You're not here. No. Don't be mad. I'm disappointed. I'm not mad. I'm just... You're not mad, you're just disappointed? I'm not your dad after you got busted smoking pot. I just couldn't be out there for another minute. You could have just said that. Ты надо You really сказала. wanted me to stay. I did. And now I'm... Disappointed. Yeah. I know. Hey, it shouldn't take long for the helicopter to reach you. Okay. There's a debrief in a situation like this. Lots of questions. Ah, shit. So, taking stock, we found out an old lookout killed his only son and decided to become a lonely hermit. Yes. And we prevented one fire? Basically started another. Okay, so that's a wash. I'll have to figure out what I'm doing every summer from now on that isn't this. You're not coming back? No. And you'll have to... I don't know. Yeah, Текила. me neither. А моя она I такой don't просто, что я не know пила. what's next. Tell you what, why don't you choose for me and I'll choose for you? All right, sure. Maybe... Maybe you could come back to Boulder with me and figure it out down there. Just a thought. You don't want me down there. Well, I just asked you. Look, I've got some things to do in Casper, and maybe I'll head south sometime after that. I could come by, sure. Okay. So, what about me? I think you should go to Julia, and then you can figure it out. Maybe put that typewriter to good use. Give me a sexy accent or something if you write about this. I yeah. You gotta go see her. Would you? Henry, Look, you came out to put your memories behind you, and they're still right there in front of you. You're right. I mean, I think you're right. Good. When I get back, maybe I could, We shouldn't focus on this summer. Next year will roll around, and then the year after that, and it's just I don't know. My Aunt Judy called it a pause in the hallway of time. Did your Aunt Judy smoke a lot of pot? Yeah? Well, you should try to take her advice, too. Yeah, we'll see. There's the helicopter.
They'll land back where you hiked up. Good luck, Henry. Goodbye. Стой! Bye, Delilah. I mean it. Good luck. Yeah. Bye, Hank. Так, ну що ж, треба вийти. Так, текілу ми забираємо. Яблучко з'їдаємо. Яблучок. Що тут ще можна поглядіти? Мило. Так, і де ж гелікоптер? Ого, там пожар. І гэты сосны, нібыта людзі стаяць. Жах. Я не спав. Что ж. Something told me it was over. Ну, When I гэта было saw цікава, you and her talking. але пытанні засталіся з гэтай. Something deep down Хто парваў намёт тых дзяўчатаў. my girl. Ну, напэўна, гэта зрабіў Нед. When I Але saw you and that girl. можа было нешта канкрэтнейшае. І ўвогуле, вось, дарэчы, атмасфера перададзеная вельмі добра. Атмасфера гэтага напружання ад таго, што нехта сочыць, нехта шпігуе за намі. Супер адчувалася. Вельмі прыемная гульня. І шкада, што яно скончылася так. Вельмі шкада Делайлу. Няўжо гэта гэты Генрі? Шкада Юлю. Вельмі шкада. Так. Падымаем стрым. Падымаем стрым. Так, стрым падняты. Ой. Так. Што я казаў? А, вось, і нібыта гэты пажар, который адбываецца, гэта нібыта ягоная галава, ягоны розум спальваецца канчаткова. І ўсё, я думаю, што не выберацца. Так, мы звычайна дуо гуляем. Якое там задание? Нагі і цмакі. Так, і трэба, напэўна, змяніць з Firewatch на Hearthstone. І назву зменім на праходзіў Firewatch у сённяшнюю ноч. О,
ёсць. Вось, і думаю, насамрэч, што ён не выберацца з гэтага лесу, што Дэлайла, вось акурат мы прыбеглі туды, Дэлайлы няма, а ён увогуле там усярэдзіне пераблытаў Дэлайлу з Юляй. І нібыта вось такім чынам развітваўся, ну, то бок, ягоны розум даваў яму нешта падобнае да Юлі, але не даваў Юлі, таму што Юля была б занадта балючым нейкім успамінам для Генры. І я думаю, што ён вось з Дэлайлаю, ну, размаўляючы з Дэлайлаю, то бок гэта як усё жыццё праносіцца перад смерцю, толькі не жыццё, а ну, вось нейкія такія ўспаміны. Таму што Дэлайла называла, яна яго рысавала таксама, як Юля, яна называла яго дурным на самым пачатку, таксама як Юля. І ну, нібыта яна вельмі падобная была да таго, што я паспеў прачытаць як бы на пачатку, тое, што нам паказалі пра Юльку. Так, ну тут нібыта трэба праз андэдаў гуляць. Андэдзікі. Мне падабаецца праз бафаванне. Толькі як... Ці можа праз гэтыя, праз дэтратлы пайсці. Добра. Вось, але сама гульня вельмі прыемная. Не той, што але, проста сама гульня вельмі прыемная і візуальна, і аўдыяльна. Вельмі прыемная графіка, вось гэтая мяккая. І геймдызайн таксама прыемны. Хто я? А! Боже! Я забыўся, што мы ў DOS. Так, ну вядома, апгрейд. А хто ў нас? Мільгаус Манашторм. Гуляе нагал. Пакуль гуляе нагал. Так. Гэта Зафірка. Пасля Карыель, нейкая палядынка. Эдуін, Сэндрагоса. Мурлік і Рагнарос. Окей. Мне здаецца, я нават сёння паслухаю яшчэ увечары музыкі з Firewatch. Такая спакойная, релаксацыйная. Так. Нейкая цікавая анімацыя атакі, я такое яшчэ не бачу, зелёныя стрэлачкі. Опа. Перадам яму нагу. А сам паспрабую знаць. Ды навошта ты мне гэта... Я ж... Мэн... Ці ў мяне не? Не, у мяне яно гэтае. Навошта мне квілборы? Мне ж андэды патрэбныя. Ну, добра. Так, што ён забраў? Ён нагу ўзяў. А, я яму даў на першую таверну гэтую. Ой. Трыплет на першай таверне, ясна. Гігачат. Допустим. 1.10 нормально. 4.8. Ой, 4.6.
А ён, наколькі я разумею, магчыма, у дэманаў пойдзе. Так. Вось першы андэдзік, але ці патрэбны мне ён у гэтым ходзе? Улічваючы, што ў мяне... Ага. Угу. Я возьму яго, застануцца 3 золата. На 3-ю таверну я не магу пяройсці такім чынам. Альбо я пяройду на 3-ю таверну і замарожу, ці не замарожу стол, а крутану. Каб, можа, мне з 3-й таверны штось выпало. Go ahead and hire one of these recruits. Так, ці патрэбны яму 4-4? Патрэбны. Марозім столік. Угу, окей. Keep up the momentum, friend. Пачуў яго, яму патрэбныя маракасікі. А, не маракасікі. Хто гэта? Я думаю, гэта маракасікі. А гэта нага, которая калі на яе граеш, гуляеш, гэта спелкрафты, то яны захоўваюцца. Ой-ой-ой. Нічога, нічога. The battle is really raging out there. Так. Ага. Угу. А андедаў, я так разумею, мне не завязуць. Таму што у нас усе гуляюць на андедах. Так? 4 героі на андедах гуляюць, я вас пачуў. Я зразумеў. Не-не-не. Угу. Плюс 2 атака до конца ходу. До конца наступного хода. Не, до наступного хода. Так. Ці ёсць што ў мяне, што есть... Чому у мяне фрызы часам? Так, што рабіць? Андедзікі не падаюць, нібыта можна было б ісці ў квілбораў, альбо ў цмокаў. Ну, ў цмокаў я не ўмею. Ну, такая сабе ідэя. Мой напарнік ідзе ў нагаў. Гэтую бітву мы смокчым. Усё, як я і планаваў. О, што гэта за 3-3 жук? Пасля таго, як твой сукаманднік перадае, атрымоўвае рандамны эфект да канца наступнага ходу. 4-я таверна, што? Якім чынам з 4-я таверна атрымаў юніта? Не ясна. Так, я зраблю свайго андеда. Ой-ой, дзякуй шчыры за фолоу. Так. Так. Да я не разумею, што з андедамі? Дзе андеды? Дайце андедаў. Адзін гэта паскудства нейкае. Так. Такое пачуццё, што я цягну на дно. Чамусь, калі я на стрымах,
то мне канкрэтна проста не шанцуе, канкрэтна не шчасціць. Калі я па-за стрымамі, хаця можа я проста ўдоў гуляць, ды не патрэбны ён мне, не патрэбны. Ой-ой, ой-ой-ой. Стой, давай, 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 давай. Сур'ёзна? Я ў шоку. Чамусь, калі я гуляю па-за стрыму, калі я гуляю гэтае, калі я сам за сябе гуляю, а не ў камандзе, то я... Вось у мяне быў нейкі сёння ці пазаўчора стрык з 3 перамогаў на першым месцы. А тут просто я не ведаю. Узяў персонажа, который гуляе на андэдах, мне не падаюць андэды. Ну што гэта такое? Гэта яшчэ сульфураз. Ой-ой-ой, 12 шкоды, ўсё, зараз мяне будуць паклінаць, трэба нешта рабіць. Ясна, што ж... Окей, окей, так, спакойна, спакойна. Спакойна. Undead, undead. Нарэшце, просто... Плюс 1-1. Такое, такое. Я спадзяюся, яму не патрэбны. Давай, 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 давай. Ну, адкажы хутчэй. А, в прынцыпе, куды спяшацца? У нас яшчэ 40 секундаў. Ясна. Ну ты крынж, хлопча. Окей, я перадам. Узяць 2-1. After you summon a minion in combat, give it health equal to its attack. Так. Не, ну гэта крынж браць гэтую штуку. Гэта крынж, гэта крынж. Крынж 2-1 браць. Ну ёсць жа нармальныя андэды, дзе яны? О, вось гэта я разумею. Мы ўжо не так смокчым, як раней. Бам! Туды. Ну... Ёсць шансы, што мы не будзем... што мы па твары не атрымаем гэтым разам. І прычым вялікія... Найс. Перамога. Перамога ў студзені. Так. О, ну вось гэта я разумею. Вось гэта я разумею, панавыпадала. Супер. Найс. Раз, два, тры. Не трэба, не трэба. Всё добра. Так. Вось гэты, у прынцыпе, лох. Але... О, просто гігачат. Просто як жа я не прачытаў гэтыя гульні, але мне ўсё адно пашанцавала вельмі добра. Так, Golden Monkey. Окей. It's okay. It's okay. Поставить руку. Поставить руку. Поставить. О, мамма мия. Так, і бафы. Закінуць бафамі. Можна яшчэ прадаць кагось? Не, не трэба. Поставлю 5-5. І што? І... Окей. Окей. Ну, нібыта руку хочацца пакінуць на канец, таму, думаю, яе найлепей бафаваць.
Што ў think you яго? can win this Не thing. паспеў паглядзець. А вось і пагляджу. Вось ён мае маракасы, который прыдаецца яму даў. Ён яшчэ адну хоча залатую ногу забраць такую. Гігачат. Наш хлопец. Так, дало яму 2 карты. Не ведаю, правда, якія. Не знаю тых карт. Ой-ой-ой. А вось і хлопец, который забраў моих андедов. Кошмар. Ой-ой-ой. Ось так. 8-9. Матка боска. 8-9. Ой-ой-ой. Як же просто сок. Просто сок. Цимус. Вуаля. Так, ну гэта мой супраць найслабейшы гуляе. Ну вось што гэта мне 1-1 аддаў, ці ён гэта чарамі зрабіў, окей. Тады можа не так. Я злуюся. Уф. Смакую максимальную перамогу. Так, 8-8 ці 5-5. 8-8, 5-5. Ну, 2 за 2 маны мне гэта не патрэбны. 2-3 можна ўзяць. Андед кутую. Нібыта хочется поставіць Ривендера. Так. Хочется. Хочется поставить. Продать жанчынку, купить мужчынку. А вось і не. А вось і не. Продать мужчынку. А жанчынки я не куплю, потому что мне жанчынка не патрэбная. Окей. Здароўе. Тут нікога няма, нікога патрэбнага. Ой. Ну. Ой, смакота. Ой, смакую. Ой, не смакую. Ой, не смакую. Гэта я. Не смакую. А чому він плюс 3 дає, а не плюс 6? Give it health equal to its attack. А, to its attack. Я думаю, ён дае атаку гэтага хлопчыка, который, ну, акурат з гэтай здольнасцю. Ну, окей. І ён мае залатога. Плюс 8. Уф, ой-ой-ой, смакуем перамогу ворага. Ну, гэта кринж, гэта кринж. Так. Так. Можа зрабіць свайго ўласнага андеда. Андед Мурлік, Коін, такое сабе. Venomous. Можа быць. Venomous. Що за херня? І навошта мне гэтая штука? Ой-ой-ой. Можна ж паставіць, взяць гэтую штуку і змяніць здароўе вось гэтае 14-5. Яна стане 5-14 плюс яшчэ баф. Найс. Ух. Так, ну і пятая штуки я не могу отдать. Ці могу? Могу продать гэтую и поставить руку. Так. Продам гэтую. Крутану. Атрымаю золотую мавпу. Кто гэта? Ага. Так. Цяпер я раблю вось так.
Оп, 13-14, супер, супер. Супер гуд. Супер гуд. Ставлю яго другім. Ставлю яго другім. Ось так. Добре. І пакину так. You're doing great out there. Ну, у яго стол нашмат лепшы. 64-52. 2-1. Ой-ой-ой. Так. Гэтых нібыта разнось. Ой-ой-ой, просто ідэальна. Ідэальна. Так. Ну, тут... тут... Ой-ой-ой. Так, нормально. Супер, супер. Супер, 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 супер. Ну, такое. Угу. Фак. Что? Одно здоровье. Я вас пачуў. Я вас пачуў. І гэта, калі што, быў рэйтынг 0. Добра, тады грэх будзе скончыць сённяшні вечар на гэтым. Я думаю, трэба яшчэ адзін раз паспрабаваць. Падняцца з нулю хаця б на 1, на 22. Заняць не 8-е месца, ой, не 4-е, а 3-е. Так, гульня падвісла, гэта азначае, што матч знойдзены. А, не, за 3-е месца нічога не далі, таму што мы на 3-м вылецелі, то бок трэба на другім ці больш. Окей. Так. Passing on golden minion, after tavern is refreshed, copy the heist. Easy, easy. Так. Мехи, мурлики, андеды. Ой-ой-ой. Элементалі. Нібыта можна альбо на мурліках, альбо на элементалёх. Ну, зараз паглядзім, што будзе ісці. Так. Гэта мы, нейкая капітанка. О! Супер, супер. Ну, окей. Може бути. Так, Бран. Пасля пірат. Зноў гэты мурлік і той, хто забівае сваю істоту і пасля адраджае. Ну, окей. Можа быць, але яму, напэўна, трэба браць не мехаў, а андедаў, каб ягоную абілку раскручваць. Прынамсі на пачатку. Альбо ісці праз мехаў, которые гэта выклікаюць пасля смерці кагось. Але, шчыра кажучы, падаецца, у гэтай мэце іх няма. Ну, вось, в прынцыпе. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, триплетик. Триплетик. Триплетик на першай таверні. Правяраем. Ось. Ну, а што тычыцца ўвогуле, дарэчы. Што тычыцца смерці Брайана з Firewatch, то гэта ўвогуле нейкі вельмі сумны момант, таму што дзіцё не хацела вучыцца, ну не то, што не хацела вучыцца, но не любіла лазіць па сценах. Бацька, але хацела, ну не хацела гэта, не хацела, боже. Не любіла лазіць па сценах, але не хацела рабіць свайму бацьку непрыемна. Праз гэта спрабавала навучыцца і памёрла. Ну, вот,
Вельмі сумна. Я думаю, я б не хацеў лазіць таксама па сценах. Это капец як The страшно. battle is really raging out there. Так. Заморозим і передамо. О. Нормально. Угу. Атрымаў плюс 2-2 за кожнага аўтаматона, которага герой выклікаў у гэтай гульні. Іх вельмі добра было б на рэборнах гуляць. Так, а я пойду у Мурліка. У Мурлікі у мяне гэта... Гэта, напэўна, будзе гэты... Вось, keyword, ключавыя словы. Мне патрэбны нейкі Мурлік, который щось там даваў. За колькасць ключавых словаў. You're doing great out there. Эх. Угу. Може бути. Не, не може бути. Не може бути. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, это паскудство. Кольки. Ух. Ух. На 7 шкоды. Адекватная. Покажу негатив. I've got some fresh recruits for you. Так. І що? Триплетик. Триплетик. А що ще? Exactly what you were looking for. Угу. Ну, гэта цікава. Выбраць хлопчыка ці паперадаваць? Паперадаваць. О! Ну, такое. Прошу. 16-16. Ну шо, нормально. Я сподіваюсь, он его не поставить. И он мне передаст. Супер. Ну, я его яшчэ ў руцэ патрымаю. Якія ўвогуле ёсць мурлікі? Так, мурлікі ёсць. Те, которые Keep up the momentum, friend. бафуюцца ад батл краяў. Угу. Вось так, значит. Ясненько. Ух. Ну, нормально, нормально. Тут яшчэ можна утвар атрымаць. Яшчэ не страшно. Так. Welcome back. How's it going out there? Угу. Ну, напэўна, наступны левел. Great. I can bring in more О, powerful minions now. вось яно, той, што трэба, той, што трэба. Так, плюс 3 да атакі і Divine Shield, альбо плюс 3 да здароўя і Venomous. І Venomous. Думаю, можна яшчэ ўтвар паатрымоўваць. Трошку. Значыць, возьму аднаго з баблом, аднаго з ядам. Ну і трэба будзе знайсці трэцяга. Альбо! О-хо-хо. Альбо замарозіць усё, і ён мне дасць тройку, трыплетик. Слей. Слей трыплетик. Так, хто гэта? 4-1. Ой-ой-ой-ой, вось гэта добрая штука. You're doing great out there. Трэба, напэўна, было сказаць яму пра яе.
Огонь сваіх разбахуваў. Опа. І що ти скажеш? Ага, ну ясно. Я зрозумів. Магчыма, трэба ставіць 20-20 ужо. Може, час прийшов. I've got some fresh recruits for you. А чому я не зморозив? Неясно. After tavern is refreshed. Окей. A good tactical choice. Окей, ясно. Так, маєш золото? Немає золота. 28 я поставлю. Give your minions +2 attack. А навошта я купил 5-2? Потому что я кринж? Я так і думав. Мені ж треба було його подморозить. Тупанув я ніяк. Я хотів 1.5 купити. Купив 2.2. Ну, що ж. Ту-ту-ту. Пу-пу-пу. Ось гэта мені б був потрібний. На мехах сьогодні гуляв. Так приємно ось гэтыя мавпы просто разносить усіх. Калі дзве стаять. На, просто ідеально. Недзе я гэты ўжо бачу. Толькі дзіўна, што ён гэтае не на руцэ зрабіў. На руцэ было б лягічней. Яна ж больш профіт несе. Матка боска. Частоховська. Так, нормально, як я і хотів. Ой-ой-ой. Что с Мурликом? Мурлику. На 13 шкоди. Так, окей. Ой-ой-ой-ой-ой. Угу. Супер. Ой-ой-ой, плюс 8-8. Матка боска. Что ж, і давай ще одного. 68. Ой-ой-ой. Не могу вуснами зробити, висохли. Але б з радістю зробив би... Так. Ага. Ну, ось так виходить. Хлопче. Хлопче на сувязі. Хлопче не на сувязі. Морожу. Хочу 2-2 і кинуть таунтов. 1. А, ні, 2 я ж заморожу. Забилки у сенсі тримаю. Так. Такое себе. Уже лепей. Супер. Браво. Ідеально. Такое. Угу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, ось гэта я ўжо разумею. Ось гэта ўжо мне падабаецца.
good at this. Ясно, заморозил. Окей. Думаю, можно пойти на 4-ю таверну. Уже час пришел. Чому його таверна каштує червоненьким? Що його, хто гэта робить? Хто гэта зрабіў? Ух. Так, +2, +3 і тант. Мурлікі, напевно, будуть з ядом. Тому я думаю, що мені б хотілося кинуть тант на ядовитого мурлика. Вінфури треба брати. Що? Що ти зробив? Ах. Чому він поставив... Кого він поставив? Той, що гроші дає? Мені падається, що той, хто... Гэты Дикий ветер, было бы нашмат лепей. Шалёный ветер. Потому что можно было бы закинуть на 32-13, который с баблом, и который... Ой, на 32-40... 43! И который бил бы два разы заместо одного. И поставить его в самый початок. И все. Easy. Стой. О, идеально. Просто супер. Думаю, уже не поспею разморозить. Так, 21-10. 5-й тыр. Ой-ой-ой. 2-8, ясно. Understandable. Have a nice day. Nice. О, не nice. Ну, может быть. Не может быть. Такое себе. А ўсё таму, што ён не паставіў першым гэтага хлопца. Бананы. Я вас пачуў. Бананы. Так, я ему дам 4. Плиз. Ясно. Я яго зразумеў. О. То, што трэба. Так. Таунт. Нібыта хочется 2-7 продать. А, мы супраць мёртвых б'ёмся. Да яшчэ лепей. Так, 2-7 продать. Сюды таунт. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шчыры дзякуй за рейд. Вітаю ўсіх у чаце. Nine Ravens Cemetery. Cemetery. Sorry for my English. Рады бачыць усіх. Ну, мы насамрэч кончым ужо паступова. Так. Дзякуй за фоловы. Вітаю, калега. У нас апошні заход. Просто выбиться з рейтингу 0 куды-небудзь. І падаецца, шансы ёсць. Нягледзячы на тое, што мы зараз пракакаем НПЦ, і, магчыма, НПЦ нас даб'е, таму што мой сукаманднік лох. А, не лох!
ён не лох. Я забыўся, што ёсць яшчэ я. Я думаў, я ўжо прыляцеў. Окей. Нормально, нормально. Жывём, жывём. Ну што ты будзеш рабіць? 4-3. Якое 4-3? Так, 2-5. 2-5. Забраць. Круціць. Go ahead and hire one of these recruits. Даць яму 2-4. Даць яму 2-4 ці не даць? Дасць яму Divine Shield, Taunt. А навошта ён узяў? Ясна, ён все-таки кринж хлопец. Ой-ой-ой, які кринж хлопец, малайчынка. Так, пад канец твайго ходу даць... ага. Ясна, ясна. Гэты кринж хлопец сабе хоча бонусаў атрымаць. Ну добра, няхай атрымоўвае. Тады выкідаю 4-7. Выкідаю 4-7, кручу яшчэ раз. Спадзяюся, нешта цікавае прыйдзе. Прыйшла херня. Нормально. Опа, опа, опа. Опа, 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 па. Гэта мы прадаём. Крадём херню нейкую. Нормально. Грошай няма яе перадаць. Нормально, нормально. Так. Таунт мы маем. Нібыта і не вельмі ёсць сэнс щось рабіць. Ну, няхай на 2-6 ідзе. Больш таунтаў. Так, і мы яму дамо 1, 2, 3, 4, плюс 4, падаецца, да сілы. You're doing great out there. Так, зараз побачым. Гигаплей ад мяне. Поставіць яд супраць бабла. Все правильно. Ну ён таксама гэты хлопча гігачат. Ён ставіць не баблы на пачатку. Так. Гэта перамога! Боже, ой-ой-ой, перамога. Боже, на 15, перамога на 15. Яшчэ музыка яму туды нотамі. Так, значит, яму трэба перадаць 4-4. Перадаю 4-4, перадаю гэтага. Забіраю мурліка, кручу. І знаходжу трыплецік. І я лох. Замарозіў выпадково ўсё. Ну. Альбо не лох. Альбо не лох. І я магу прадаць 8-5. Паставіць гэтага. І купіць 8-5. Ой, і купіць 2-5. Геніяльна. Геніяльна. Ці я атрымаю ад гэтага больш профіту толькі. У мяне вызваліцца одно месца вольнае. І будзе рэфрэш. І што? І гэта азначае, што мне выпадзе нехта прадублюецца. А не прадублюецца, таму што мне не будзе месца. Ну тады я лох. Нібыта лох. Паставлю плюс 2-3. Паставлю плюс 2-3, дам таунт. У нас мурлікі і гэтыя. І не мурлікі. Вось так можна найлепей зрабіць. Так. Гэтага яны самі удараць. Тут мы збіваем... На пачатку збіваем бабл, калі там ёсць. Так. Збіваем бабл, атакуем. А я ўсё адно другі б'ю. Збіваем бабл. А тады і не трэба, можа. Тады, можа, трэба... Вось... А, добра, ўжо ўсё. Няхай так будзе. Мне падабаецца. О! Трыплецік выпаў. Так, галоўнае перажыць гэты момант. Гэтую бітву. Што, падаецца, мы пакуль робім. Ну, што яна гэтых элементалёў ставіць? Я не разумею. Дзіўныя рукі.
Нечто задумляе вышэй за мой розум на 0 рейтингу, который... Это падаецца рейтинг 100. Ой-ой-ой, яшчэ адна перамога. І мы збіваем ім гэтую стрик. На 15. Ай-яй-яй. Так, і цяпер што? Цяпер я маю тут трыплецік. Я маю тут трыплецік. Я забіраю гэтую карту. І ўсё. Тут не патрэбная нібыта, альбо можна ўзяць чацвёрачку. Можна паставіць двойку. Ставлю двоечку. Ставлю двоечку. Сюды попрошу дзённік. Так, двоечка, чацвёрачка. Ну і лайно. Так. О-о-о-о. О-о-о-о-о-о-о-о. О-о. О-о-о. Так, ну мне патрэбнае... Я мог бы паставіць вось гэтыя чацвёркі, прадаць іх, пакруціць, пашукаць яшчэ сабе тройку, што ў прынцыпе можа быць добрай ідэяй. Прадаць, не знайсці. Прадаць, не знайсці. Ну тады няхай яно ўсё знікае. Так, і ставлю гэтага. І з 5-й таверны. Ай-яй-яй, нібыта лепей падумаць пра сябе, ўзяць сабе мурліка. Няўжо прыйдзецца прадаць 18-4 наступным ходам? Наступным ходам можна паставіць таверну, прадаць 18-4. О, гэта можа быць нядрэнны варыянт. Паставіць вось гэтую 3-2, раскапаць сабе мурліка. Я што, зноў паставіў... А, не паставіў. Сабе дастаць мурліка, прадаць, гэтага прадаць. Сумарна я маю 4 дадатковага золата. Гучыць як пляна. Правда, ён ужо 34. А я ім перманентна даю? Падаецца перманентна. Так. І. Даць яму. Даю. 34 прадаю. Прадаю 34. Увага. Прадаю мурліка, мне дае мурліка. Халернага мурліка мне дае. Даю больш здароўя. Прадаю. Кручу. О, кручу, Лероя знайсці хачу. Так, перадаю. Гляджу. Знаходжу. Прадаю. Ставлю, прадаю. Бяру трыплет. Ой-ой-ой. Ставлю. 84-58, што з тварам. Твар здзіўлены. Ох, о, мама мія. Так, і што? І што? І мы на другім месцы мінімум. Гэта плюс. І каму падняць здароўе? Нібыта можна гэтаму 84-58. Боже, просто ідэальна. Буль. Ну і ўсё.
Падаецца, гэта GG Well Played 32-32, который зараз стане 30. Што ён зрабіў? Што ён зрабіў? За што? За што? Ён што, ён хоча трыплет гэты атрымаць? Навошта? Навошта? Боже. Ну, альбо я чагось не разумею. Альбо ён лох. Навошта ён... А чаму ён не... Калі б ён прымагнітаваў, у яго б ягоная крэатура, яна бафавалася б за кожны раз, калі ён магнітуе кагось дае. Магнітуе. Просто крінж. Ну окей. Ну, може я чогось не разумею. І у яго яшчэ стаіць гэты элементалі, которая просто з баблами. Ясно. Окей. Угу. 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 Your minions really pulled their weight. Ага. Ясно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може, я мог би йому передати? Go big or go home, I always say. Go big or go home. Угу. Передать ему, передать. Лепей передать. Передать. О, не. Мы автоматично перемогли, як? Тому что ворог вийшов. Навряд ці той, который один гуляє, він зможе нешта зробити. Супроть двоих. 126-100. Ух. Я ж кажу, гэты вінфуры просто робіць усё, што трэба. Окей, гэта дзіўна, але окей. Ага. Ну вось гэта я ўжо разумею, гэта нормально. Колькі я яму даў? Плюс 10 до атаки. Угу. Well. Alright. 158-170 гэта моцна. Угу. Галоўнае не біць у бабу, і ўсё супер будзе. А яшчэ лепей ударыць. А в принципе не ведаю. Лепей баблам біць у бабл. О, вось так. Все. Ну, вось гэта я разумею. Вось гэта канец вечару. Стоп. Ё-моё. Мы яшчэ і не перамаглі. Я вас пачуў. Я вас зразумеў. Ну окей. Покрутить. И я думаю, можно 52-10 отдать. О! Бррр. Нормально. Альбо 57-8 отдать. Навошта ён мне? Гэта мне не патрэбна нібыта. Нібыта ніхто не патрэбны. Бабл можна аддаць. Гэты атрымаць. Гэты я прадам. А гэты я куплю.
О. І нічога. Так. Тады зраблю вось так. Вось так. Ну і што? І вось так. Everyone's gunning for you. Watch out. Чому я не магнітує? Я ось не розумію. Це просто outstanding. Але його не стало так само outstanding, щиро кажучи. Що може він правильно робити. Як він на 100 попав? 30, тому що... Ага, тому що він 2 рази отримав 36 з гэтага меха. І яшчэ нейкім чынам што зрабіў. Окей. Так, гэта добра. Гэта ідэальна. Ой-ой-ой. Ах, плюс 257. Ох, ну ось гэта я разумею, ось гэта канец. Так. Ну што ж. Хацеў бы падзякаваць усім за гэты цудоўны вечар. Падзякаваць тым, хто быў сёння на Firewatch. І тым, хто прыйшоў на канец Хардстоуну. І вялікі, проста велізарны дзякуй за рэйд. І за фолавы. Зараз пагляджу, ці хто яшчэ ёсць Шэграэль. Кароткі стрым, мала. Як мала? 5 гадзінаў. Гадзінаў 7-8 трэба, 7-9. Ну, да гэтага можна мкнуцца, У мяне, на жаль, пакуль мало часу ёсць на стрымы. Не, стрым не 59 хвілінаў. Не трэба. Перад гэтым быў стрым на 4 з чымсь гадзіны. Всё добра. На жаль, апошнім часам мала ёсць часу для стрымаў, але стараюся знайсці, як ёсць. Таму зараз пагляджу. Ёсць дакладна Шэграэль. Можна да яго схадзіць. Ёсць... Не, няма. Тады так, тады будзе Шэграэль. Божа, стрымеры, якія тырчаць на Твічы суткамі. Я таксама, гэта вялікая праца насамрэч, і мне здаецца, што я нават не ведаю, адкуль людзі бяруць грошы, каб жыць з такімі... Ну, напэўна, з стрымаў, напэўна, з рэклямаў, але гэта проста святыя людзі нейкія. Так, святыя ахвяры ў імя фэнтэзі сусветаў і ў імя беларускай мовы. Так, направду. Прыемна ўвогуле бачыць стрымераў беларускамоўных. Гэта прыносіць радасць. Такія рыцары, я б нават сказаў. Таму за сённяшні стрым хачу сказаць такую у Варак 3 зараз. Хачу сказаць, што зычу нікому не лазіць у скалах, не ўмеючы гэтага, і перад гэтым праходзіць падрыхтоўку, таму што страшныя рэчы адбываюцца. І не хварэць на дэмэнцыю, таксама зычу. Так, а пра Варак 3 гэта супер ідэя, але пакуль я маю пэўныя праблемы з тым, каб нешта купляць у Блізардаў.
праз тое, што ў мяне конт у конце Беларусь стаіць. Вось. Але я, шчыра кажучы, хацеў. Goodbye. Все. Рэйд пайшоў. І я пайшоў. Все, да сустрэчы. Всім да сустрэчы. Па-па.